Так, правітаннечкі. Вітаю ўсіх, хто ўжо паспеў далучыцца. Чыцца. Выбачаюся за... У мяне просто шчыліны паміж зубоў, я крывазубы селянін. Так. Крывазубы селянін. Гэта праўда. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Мне зноў паказвае, што ў нас адзін глядач на стрыме, але ў прынцыпе гэтыя паказчыкі анляйну працуюць досыць дзіўна. Звычайна, таму калі хтосьці ўжо на стрыме, напішыце, як там усё з якасцю трансляцыі. Ой, блядь. Так. Ну і раскидываем спасылку. Не, яшчэ одну хуйню трэба зрабіць. Зараз. Каб ноут не пярдзеў. Ну, ось так. Так. Пачынаем. Тут мы таксама пачынаем. Такс. Так. Пішыце пакуль што ў чат, а зараз будзем усё чытаць. Але трэба параскідваць спасылку. Так. І сюди. Так. Стрым пачалі. Таці сам Зіх Маргінес. Прывітанне. Харві Вайт 2910. Усім прывітанне. Так, хто ўжо паспеў далучыцца, вітаю на нашым вячэрнім пятнічным стрыме. Сёння ж пятніца, правільна. Віншую ўсіх са сканчэннем вашага працоўнага тыдню. Спадзяюся, вы напрацаваліся ўсласць. І цяпер можаце з чыстым сумленнем адпачываць, у тым ліку вось з намі тут на прамой трансляцыі. Так, значыцца, якая ў нас на сёння праграма разлічаная? Нам яшчэ па-за стрымом адзін неўраманарх, падпісчык на Патрыёне, закінуў замову на тое, каб паглядзець адно відэа цікавае па трэцяй чарзе. Цікавае яно таму, што яно выйшла літаральна вось на днях, наколькі я разумею, і яно прысвечана справе, пра якую мяне пыталі ўжо, блядь, мільярд разоў на стрымах, а менавіта канфлікту
канфлікту Гены з Лахвічам ці Лахвіча з Генай. І сёння мы будзем глядзець відос з каналу Лахвіча, які прысвечаны гэтым падзеям. Будзем з вами разбірацца, ці меў там месца які-небудзь гвалт, неправавыя, неправамерныя дзеянні, прыніжэнні. І магчыма, проста ўсё гэта адзін вялікі піздзёж. Паглядзім. Не буду загадзя фармулёўваць ніякага меркавання, таму што акалічнасцяў гэтай справы падрабязных я не ведаю. І відос гэты я таксама не глядзеў. Таму зараз з вамі ў прамым эфіры проста ў ангоінгу будзем шарыць у гэтай інфе. Ну што, зноў пра Валынь. Так, мне трэба пачаць, ведаеце, кожны раз, калі пачынаецца ўзгадка пра Гену і Лахвіча, і нібыта пра тое, што я там дэфаў Гену. Ну, я сапраўды там, можна сказаць, часткова дэфаў пазіцыю Гены. Мне трэба пачаць казаць, валынская разня пачалася ў 1943. Так, ну, у прынцыпе-то я абсалютна перакананы, што падчас прагляду сённяшняга відэа у чаце знойдуцца людзі, якія захочуць зноў паразмаўляць пра Валынь, зноў паспрабаваць задэфаць Украіну і зноў абассацца. І абасрацца з падлівай, а потым яшчэ раз абассацца. Таму паглядзім, усё ж такі вядома, што контент на маіх стрымах, ён на, не ведаю, адсоткаў на 90 залежыць ад таго, што адбываецца ў чаце, таму што я актыўна на гэты самы чат рэагую. Яшчэ там на колькі адсоткаў залежыць ад відосу ці ад канфы, і там адзін які-небудзь адсотачак гэта мой удзел, уласна кажучы, у трансляцыі, каменты, рэакты і гэтак далей. Сальныя жарты пра хуі, пра камавікі, блядь, пра млафіў. Так. Пішыце, магчыма, вы хочаце спачатку нешта яшчэ абмеркаваць з актуальнай павесткі. Нагадваю, што можаце задаваць пытанні пра Беларусь, пра Польшчу, пра польскую палітыку, пра польскую адукацыю і навуку, пра навуку наогул, пытанні па нейрабіялогіі можете задаваць, калі у вас якія-небудзь назбіраліся. Я вось з анонсаў, дарэчы, я прыкладу намаганні для таго, каб зладзіць у панядзелак мазгінез новы. Ну, на крайняк у сераду. Калі я не паспею да панядзелка ўсё падрыхтаваць, то ў сераду, але дакладна хачу на наступным тыдні зрабіць мазгінез. Мазгінез будзе пра біхевіярызм. Вось. У прынцыпе, дзяліцеся якімі-небудзь вашымі ўражаннямі, тэмамі, якія вы хацелі б абмеркаваць. Я буду гэта ўсё чытаць і адказваць, як то водзіцца. Так, я сёння прачнуўся валынскім шляхціцам. У сэнсе, ты не прачнуўся? Ці ты маеш на ўвазе, што ты прачнуўся, блядь, з сякерай у спіне? Адно з двух, в залежнасці ад таго, які гістарычны наратыў ты прымаеш. Вядома, што ў часе валынскай разні забіта было 100 000 прадстаўнікоў шляхты. Без гэтага ніяк. Без менавіта, што ведаў аб гэтым факце ніяк. Так, давайте тады, пакуль ніхто нічога не піша, пакуль народ там паступова збіраецца, я пастаўлю відэа адразу. Адразу поставим відео. Не забывайте писать, калі будуць нейкія прасадкі па якасці.
Так, воля быць рускім онусам, ніж памперсам бандеровскім. Блядь, гэта база. Я літаральна учора глядзеў відос на канале... Блядь, не памятаю, як ён называецца, там жабка Пеппа на аватарцы з Миллером, з Лешкім Миллером. Гэта ахуенна было. Ну, базануў, дзед базануў. Нават, блядь, пердзядун камуніст, былы прэм'ер Польшчы, можа выдаць перыядычна адэкватнае меркаванне. Праўда, не пытайце ніколі Лешка Миллера пра ягоны стасунак да польскага падзем'я. Вось. Але вось выраз проста памперс бандеровскі мне падабаецца. Можаце мне так называць. У сэнсе памперсам ці ануцаў? Так. Так. Во. Вось. Галоўны госць праграмы, так бы мовіць. Не тое, што госць, а гвоздь нават, можна сказаць. Так. Нагадваю, што відэа замоўлена цалкам па 3-й чарзе. Таму, калі вы хочаце яго перабіць, вам прыйдзецца данаціць па 4-й. Вось, я падазраю, што ніхто гэтага не зробіць сёння. Мы будзем глядзець увесь стрым гэты відос. Ён ідзе там 50 хвілінаў прыкладна. Лепей завяртайцесь да мяне як літоўскі панос, чым памперс бандероўскі. Бля, напішы так на канале. На сваім прыватным канале, калі ласка. Так... Не, ну давайте тады што? Тады будзем пачынаць? Будзем пачынаць наша дэтэктыўнае расследаванне забіцця Лахвіча. Як вы бачыце, я падпісаны на канал. Вось, магу толькі далучыцца за грошы. То бок я абсалютна нейтральны бок у гэтай дыскусіі. Мне можна давяраць. Смотрим видео по 3-й очереди, потому что 4-я очередь пуста. Я не памятаю, чия гэтая цытата. Николая Росова, магчыма. Не, ну я з нядаўніх пор сапраўды ледзь не касплею яго, вымагаючы даната, каб скончыць трансляцыю. Трэба яшчэ клянчыць на тое, каб захаваць запіс. Це фраза маргінала. Ну, слухай, спачуваю яму, што прыходзіцца ў 3-ю чаргу залазіць. Відаць, сапраўды бан на Твічы ён сказаўся на доходах. Я яму, вядома, жадаю лепшай фінансавай сітуацыі. Давайте пачынаем відэа глядзець. Відэа з каналу Лахвіч. Называется «Когда свои хуже оккупанта». Давайте. Hi, my dear. Секунду, хуй, у меня звуковая дорожка, блять, ангельская включилась. Давайте на русскую оригинальную. Блять, hi, my dear. Спокойно, давайте сур'ёзна поставимся до разгляду гэтага відэа. Ну не, він так іронічно каже, коли дивиться по 4-й, 5-й черзі, я просто пристосував до твоєї ситуації. Дякую, що пристосував. Вітаю, господарство. Всем привет. Hi.
Сегодня будет ролик на русском языке по нескольким причинам. То бок ён усё ж таки на русском языке. Из основных проще перевести на английский язык. Этот ён реально сам узяў пераклаў. ролик долгожданный для многих. Цікава, колькі сапраўды ангельскамоўных гледачоў прагледзела гэты фильмик. Меня в том числе. Почему раньше не мог написать? Несколько причин. Одна из основных, у меня психотравма серьезная после пережитого. Я объясню, что произошло. Второе, я под примусом, Блять, у мяне вылезла гэта паведамленне ад Гугла. Ці падабаецца вам якасць перакладу аўдыа ў гэтым відэа? Зусім не падабаецца, надзвычайна падабаецца. Не, ну мне, блядь, надзвычайна падабаецца, дзякуй. Спадзяюся, Лахвіч просто сваімі рукамі перакладаў свой спіч. Сложно на русском. Под влиянием людей побрился. Мне было тяжело ролики вообще записывать. Сейчас уже более-менее отросло. Третье, все-таки я на службе, у меня была командировка, и вот только вчера я вернулся с боевых. Пару скринов закинул, чем занимались, рассказать не могу, где, как, что, со временем. Только вернулся, пока вот только так. Честно, я даже не знаю, с чего начать. Тема очень серьезная, страшная. Знаете, я когда сюда ехал с искренним сердцем, с полымем в глазах, защищать Украину, с перспективой освобождения Беларуси, я даже не мог подумать про вот такие последствия. То есть я думал, что самое страшное – это плен. Но там враги, и я к этому был готов. Я разговаривал с ребятами, которые тут давно воюют, что всегда имей гранату с собой для себя и так далее. Но тут я столкнулся с людьми, которые зовут себя белорусскими добровольцами, крутыми, лучшими, а других как будто и не существует. Вот, и... Как будто сапраўды іх не існуе. Я очень стараюсь без мата. Цікава, чаму так падаецца гэтым людям? Но то, что произошло, я не могу охарактеризовать другим словом. Короче. Адразу скажу, я не буду каментаваць вайсковыя заслугі Лахвіча. Я ў гэтым не шару. То бок, калі вам хочацца паслухаць каментар наконт Лахвіча як ваяра, напишите там у чаце Гены ці у чаце Урбановича, не ведаю, у яго там, здаецца, таксама ёсць чат. Пацікаўцеся ў вайсковых, я гэтыя справы каментаваць не буду. Я буду каментаваць выключна вось гэты кейс з тым, што яго там нібыта распранулі, там ледзь не абассалі і хацелі выебаць. Меня заманили. А войсковые справы я комментовать не буду. Через девушку на квартиру. Девушка попросила меня зайти в душ. Я был голый. 2 рыла зашло снимать меня на телефон. 3 стояли в квартире. 5. Меня прессовало 5 человек. Мне предложили... Слухайте, гэта прямо як у тым выпуску про... Блять, як называўся гэты? Блять. Быў выпуск «Акупай педафіляй», калі ты Сакс поймаў нейкага таджыка, які нават расійскай мовы не ведаў. Як ён называўся? І ён яго менавіта што вас поймаў у ваннай. Или мы тебя... Там нейкая такая характарыстычная назва была, я не памятаю, я уже подзабыл. Простите. Ці гэта быў той же выпуск, дзе антыіракез рабілі гэтаму таджыку? По-моему, так. Где ебем в сраку? Или ты побреешься? Иракский крикун, вось, так, я яго меў на увазе. И это белорусские добровольцы. Я назову 2 фамилии, 2 имени, 2 позывных. Остальные пока не важно. Это Гена, Родион Батулин. И Волколак, Денис Урбанович. Ну-ка.
То бок прысутнічалі і гены і ваўкалак адначасова. А хто ўваходзіў у ванную тады? Я так разумею, яны абодва. То, что произошло, очень стараюсь не материться. Другим словом, в принципе, ты не назвать, но я думаю, что в голове у вас уже это возникло. Самое интересное, из-за чего начался конфликт. Надо зайти немножко Это важно. В историю, да, которая уже свершилась. Не так давно, ну как уже давно, месяца 3 назад, такой человек, как Жерар. Адзін з лепшых адчынкаў акупае. Ты пра тое, што мы зараз глядзім. Александр Красовский. Там яшчэ відос не выпусцілі з Лахвічам, калі што. Там толькі кароткі быў фрагмент, дзе ён лысы сядзіць і чытае з паперкі. Пал в СИЗО по делу о СЗЧ. Я думаю, что это дело сфабриковано, но не мне решать, он под следствием. И рано или поздно правду мы узнаем. Так вот, я в соцсети... Ну, я глядзеў, дарэчы, інтэрв'ю Гены у Пятрухіна, і Гена кажа, што Жерар гэта чалавек, які займаецца ва ўкраіне тым, што зацягвае маладняк у нейкі падроздзел, які проста на мяса пускаюць спецыяльна. То бок гэта вось менавіта такі мясны батальён. І што значная частка таго факту, што гэты батальён мясны, што ён удзельнічае ў мясных штурмах з боку Украіны, падкрэслю, заключаецца ў тым, што гэты самы Жерар, ён грошы піздзіць. Зноў ж такі, гэта не з маіх словаў, гэта са словаў Гены, які, я падазраю, у гэтай справе разбіраецца нашмат лепш за мяне. А именно Инстаграм, Фейсбук, я поддерживал Жерара как друга, как белорусского добровольца, как побратима, как человека, который просто воюет за Украину. Зноў ж такі, каму цікава пра Жерара, раю паглядзець гэта інтэрв'ю на канале Пятрухіна. Канал называецца «Народны рэпартёр». Там больш падрабязна па гэтай справе ад Радзівона Батуліна. Я не шару, я максімум, што магу толькі пераказваць ваяроў, за якімі я сам сачу, якія ў прынцыпе публічныя. На что мне прилетел хейт. Денис Урбанович очень негативно об этом отзывался и почему-то подумал, что я обзываю, гамблю белорусских добровольцев, а именно его людей, которые хотят мне задать какие-то там вопросы. Ну, хотели бы, задали, и я же всегда открыт, и, ну, пацаны, задавайте, реально, ну, я ж не скрываюсь. Так вот, почему я начал именно с Жерара? Потому что конфликт с Геной, который перерос вот в этот сдец. Короче, делаю скрин, делаю сторис. Контуженные головы, что вы там несете. А это когда Жерар был под следствием, и Гена, там еще люди высказывались по поводу того, что он коррупционер, что надо его сажать, все правильно там и так далее. То есть, ну, ребят, если у вас есть доказательства, то передайте их в суд. Если их нету, то вы усугубляете следствие, потому что, ну, когда человек в СИЗО и не может вам ответить, то это как минимум подло. В сэнсе, блядь, усугубляете следство, як гэта працуе? Секундочку, блядь. Чалавек знаходзіцца пад следствам. Ці гэта азначае, што публічныя асобы не маюць права выказвацца наконт гэтага следства? Ну, Лахвічу з нейкага хуя, блядь, не спатрэбілася спецыяльны дазвол ад следства для таго, каб бараніць Жерара. З якога хуя, блядь, атакі на Жерара з іншага боку павінны асуджацца будь-кім у прынцыпе. Гэта мне нагадвае сітуацыю пра Бабарыку, калі ён у турме сядзеў, медыя яму, блядь, задніцу аблізвалі 24/7. Як толькі з'яўлялася нейкая крытыка наконт таго, што, блядь, ён у 20-м годзе прасоўваў руснявыя наратывы на беларускую аўдыторыю, то адразу ўсплывае, блядь, аргумент пра тое, што ён сядзіць у турме і не можа адказаць. Ну, мабыць, мы тады ў прынцыпе не будзем размаўляць пра людзей, якія знаходзяцца ў затачэнні. Я ўжо маўчу аб тым, што затачэнне ў беларускай турме і ў турме украінскай гэта дзве вялікія розніцы.
ну, высказываться в таком тоне. У любым тоне. То бок, ну а чаму пра людзей пад следствам можна выказвацца толькі ў пазітыўным тоне? Не только подло, но... Таму што Жэрар гэта сябра Лахвіча, гэта адзіная прычына. И мешает следствию, потому что следствие может обратить внимание на вот эти вот высказывания в интернете. И, так, и что яно зробіць? Хуже Жэрару. Например, проходит... Так, а калі гэтыя выказванні сапраўды могуць следства схіліць да разгляду якіх-небудзь фактаў, якім раней такая вага не надавалася. Зноў ж такі, я не юрыст, але з якога хуя, у прынцыпе, чалавек, які знаходзіцца пад следствам, павінен валодаць... Ну, я разумею, што існуе там прэзумпцыя нявіннасці, але... Гэтая прэзумпцыя нявіннасці, яна датычыць менавіта што прававога разбіральніцтва ў справе, а грамадзянскае меркаванне, яно можа быць як за, так і супраць. І ў гэтым няма нічога амаральнага. Ну, то бок, калі Гена сапраўды лічыць, што Жэрар карупцыянер, ён лічыць, што ён павінен сядзець, пры гэтым Гена, ён не юрыст, блядь, не адвакат, ён займаецца вайной, ён проста выказваецца наконт гучных падзеяў, то бок спрычыняецца да гэтай справы настолькі, наколькі можа. Ну і ў прынцыпе, там, мабыць, мы і не ведаем пра некаторыя глыбінныя працэсы, якія адбываюцца паміж добраахвотнікамі. То бок, з чаго, напрыклад, Лахвіч узяў, што гэтае самае следства тымі ж самымі добраахвотнікамі ніякай інфармацыі перададзена не было. На чым гэта асноўваецца? Проста на тым, што Лахвіч не паглыблены ў дэталі следства? Будет месяц там расследование его справы, да, его дела, они ничего не находят, должны его отпустить. А тут, выплывают пару роликов. И судья имеет право по вот этим роликам, так смотри, на тебя там гонят твои же побратимы, белорусы, давай-ка до расследования, вот вызовем их как свидетелей и поговорим с ними, а так, ты посидишь еще. А в чем проблема? Так вот, сидит он уже, по-моему, 4-й месяц. У него был месяц, был суд, ему присудили еще месяц до расследования, и потом еще 2. Так вот. Ну так это рашэнне суддзі. Гэта, блядь, рашэнне Гены было ці Ваўкалака. Конфликт, я думаю, начался... Калі, блядь, нейкая дэзінфа ўсплывае ў інтэрнэце, суддзя можа паглядзець на гэта і падумаць, ну, блядь, нейкая дэзінфа. А калі сапраўды ёсць падазрэнні наконт таго, што чалавек карупцыянер, і у сеціве з'яўляюцца пацверджанні гэтаму, хай нават і не абгрунтаваныя нейкімі дакументамі, там, канкрэтнымі спасылкамі, так ці іначай, блядь, у суддзі, улічваючы рэпутацыю чалавека пад следствам і людзей, якія выказваюцца на тэму, так могуць узнікнуць некаторыя падазрэнні таксама. Некаторая схільнасць да таго, каб следства працягваць. А ты, дарэчы, не хацеў бы запрасіць Гену на стрым яшчэ раз? Назбіралось мноства цікавых тэмаў да абмеркавання. Я думаў пра гэта, мабыць, у бліжэйшым часе зладзім што-небудзь, проста ў мяне ўвесь час знаходзіліся іншыя людзі, з якімі было цікава пакалабіць, а я стараюся занадта шмат калабаў не праводзіць на сваіх трансляцыях, таму што я не інтэрв'юер. То бок калабы гэта такі добры прысмак маіх трансляцыяў, гэта не асноўная моя дзейнасць. Я не хацеў бы ператварыцца ў чалавека, якога глядзяць выключна праз тое, што ён запрашае цікавых людзей. Я сам хачу быць цікавым для сваёй аўдыторыі. Вось. Я думаю, у наступным месяцы я каго-небудзь запрашу, калі не прыйдуць да мяне якія-небудзь іншыя дзеячы з прапановай пастрыміць. Я думаў запрасіць самога Урбановича і Гену таксама паўторна можна. Паглядзім, карацей, як гэта ўсё будзе. Пакуль што нічога вам абяцаць не стану, але гэта магчыма.
Я думаю, што Гена мог бы пагадзіцца. Урбанович не ведаю, я з ім не звязваўся, але прынамсі я з радасцю б такую трансляцыю правёў. Плюс пазаві пана Гену, калі ласка, шаноўны. Ну, паклічам. Калісьці дакладна паклічам. Ты вроде ще хотів запросити Янки. Так, гэта таксама правда. Казав, що можливо буде на нього вихід. Ну, можливість яна заўсёды ёсць. То бок Янка, ён там кантактуе з Генай, у мяне ёсць кантакты Гены, але у мяне няма ніякай інфы наконт таго, пагодзіцца Янка са мной стрыміць ці не. Ну, вось, але таксама правёў бы я гэтую трансляцыю з задавальненнем. Вітаю, свінапаса глядзіце, пиздец. Калі свінапасы ёсць у чаце, пстрыкаеце плюсы, дакладна. І Урбановича будзе топ. Ну так. Сёння будзе хвэрма наўрад ці. Мы, дарэчы, сёння хутчэй за ўсё пасядзім гадзінак з 3 і пойдзем адпачываць, таму што я у мінулы раз сядзеў, амаль 9 гадзінаў хуярыў ферму. Вам павінна гэтага хапіць яшчэ на тыдзень наперад. Сёння мы так чыста прыгубіць контент Лахвіча. Вось пакуль што за 6 хвілінаў відэа мы пачулі аргументы пра тое, што калі чалавек пад следствам знаходзіцца, ніхто не мае права яго асуджаць, а вось падтрымліваць мае. І што нельга выпускаць ролікі ніякія крытычныя ў бок чалавека пад следствам, таму што суддзя можа ўспрыняць гэтыя ролікі як нагоду для далейшых даследаванняў, далейшых разбіральніцтваў. То бок такім чынам Лахвіч яшчэ і суддзю прымае проста за нейкага еблана, дурашка, якому дастаткова паказаць нейкі відос у інтэрнэце, і ён на гэтым факце абрунтуе рашэнне. Следства яно дакладна можа на гэта спаслацца, але рашэнне-то застаецца за суддзёй. Можна, канешне, спасылацца на тое, што ва ўкраіне судовая сістэма не працуе, але камон. Тады не вельмі ясна, пра што мы спрачаемся. Калі ва ўкраіне не працуе закон, то, у прынцыпе, што б там не зрабілі з Лахвічам у гэтым ванным пакоі, гэта ўсё можна таксама апраўдаць тым, што, гэтая справа была сфабрыкаваная. Ну окей, як нам выявіць, ці сапраўды гэта было так? Якое ёсць пастанаўленне суда? Ніякага. Ідзі нахуй тады. Зажираю. Гэта украінскі суддзя. Так, аргумент. У Лахвіча зовнішнісць такога сярэдняга ўкраінця, асабліва такога з південнага заходу. Забирайте. Хотя вы уже, в принципе, забрали. Когда, чуть позже, через несколько дней, мне Гена в своем сторис, мой никнейм Лахвич, да, в Инстаграме, в сторис его упоминает, и мне приходит этот сторис, где идет какая-то коррупционная схема про некого Шатилина. Давайте, поменьше, наверное, фамилий. Дзякуй. Я ў прынцыпе не абу, хто гэты Шаксілін, ці як ён яго назваў там. У прынцыпе, Лахвіч, калі ты хочаш, каб прозвішчаў менш было, ты можаш запікаць. То бок мы, фактычна пачулі цалкам гэтае прозвішча. Ты мог бы лепей пастарацца. У мяне узнікае хутчэй падазрэнні такія, што Лахвіч не хацеў схаваць гэтае прозвішча і спецыяльна яго ўзгадаў. Хто б гэты чалавек не быў, у сэнсе ўзгаданы, я не ведаю, хто гэта. Нах ён па-расейску размаўляе, ці гэта відэа для расейцаў. Гэта відэа для шырокага колу гледачоў. Запікаю. Мы пачалі глядзець яго, і ў нас аўтаматычна запусцілася ангельскамоўная дарожка. Сцежка гукавая. Таму тут усё ў парадку. Па-расейску плюс дубляж па-ангельску. То бок, паглядзі, якая радасць.
starting with the letter SH. That's, and he says, "Can you lick this news?" or whatever. Well, I screenshot. Ну, короче, посыл вы уловили. Запикаю. Про некого человека на литеру, на букву Ш. Вот. Блять. І ён запікаў гэтую літару. Гэта літаральна, блять, адзіная літара, якую ён нахуй запікаў. Я такі, блять, давайте я вам яе скажу. И он говорит, можешь облизать эту новость, или как там, ну, у меня скрин есть, я прикреплю. До этого что-то мы пытались как-то ругаться в комментариях. И мне вот не нравится, какого хрена, что я сделал человеку, что он на меня гонит. Я конкретно написал, Гена, типа, почему я должен кого-то там облизывать? Не поступило никакого ответа. А так как это тюканье было неоднократно, ну, я не выдержал, я ответил как смог. Записал видео про шляхту, да, который так... А як наконт разобрацца прыватна, не выносіць гэтыя спрэчкі, ну, абсалютна нейкія, блядь, незначныя. То бок літаральна, блядь, спрэчкі, наколькі я зразумеў, ну, на гэтым этапе яны былі асабістыя. Хаця не, ну, калі сапраўды там мела месца нейкая карупцыйная дзейнасць, якую Лахвіч бараніў, то ну, гэта сапраўды трэба было вынесці публічна, у публічную прастору. Ось. Не ведаю, я асабіста за гэтым канфліктам не сачыў. Ганарыцца, не знаю, на русском, ну, я думаю, вы поняли, шляхтец Геннадий, да? Вот, и где-то через дня 3... Ну так, толькі ты не ўзгадваеш, што канкрэтна было ў гэтых відосах пра шляхту. Ну да ладно. Мы с ним встретились. Про историю нашей встречи. В интернете также познакомился с девушкой, белорусскомовная, белорусскоязычная, идейная, как я понял. Этим, в принципе, она меня и купила. Мы общались с ней 1,5 месяца до инцидента. То есть 1,5 месяца мы общаемся, у нас... Нихуя себе операция. И тут, за несколько дней до встречи, с Геной, с Волколаком, с компанией... Блять, гэты іракскі крыкун кантактаваў з хлопчыкам 1,5 месяца перад тым, як рэйд адбыўся. Она мне пишет, говорит, слушай, чувак, говорит, я буду в Изюме, приезжай в гости. Ну, я тоже базируюсь в Харьковской области, но мне до Изюма ехать. Блин, а я Изюм не люблю. Я люблю просто шоколад там с орехами, а коли булочка, то без изюму. Имею право передвижения без, чтобы мне командир согласовал. Вот, да, давай встретимся, погуляем, там, познакомимся ближе и так далее. На 31 мая договариваемся. Это буквально вот несколько дней прошло после инцидента с... Ну, даже не инцидента, а просто вот такой перепалки в интернете с Родионом. Почакайте, я окно хочу отчинить, а то нечто душновато зрабілася ў пакоі. Ой, бля. Так. Приезжаю, она мне скидывает адрес, вот, говорит, типа, заходи тудема-сюдема. Пока я там вошкался, искал, она сама вышла, встретила меня, очень манерная. Здоровались римским приветствием. То есть... Ну, шляхта, блин. Белорусскомовная, идейная, ну, блин, ну, класс. Говорит, пошли, типа, домой. Ну, заходим домой. Я говорю, пошли погуляем. Да нет, типа, нет времени, иди в душ скорее, там, типа, люблю чистых мужчин, ну и так далее. То есть, блин, я понимаю, что у меня проблема с девушками, потому что у меня, ладно, скажу, нету секса, у меня годами нету секса. Ну, как бы вот так получилось, что хлюнул легко. Нам докладно важно было это ведать. Вот, захожу в душ. Короче... Давайте его пошкодуем. Больше я ее не видел. Я уже в начале ролика говорил. Блин, наебали на секс, сука, блядь. У меня годами не было секса, но в этот день секс отбылся, кратей, походу. 2 человека. Гена, Волколак снимают мне на телефон. Ага, ну я бачите, отгадал, что
менавіта яны ўвайшлі ў пакой. Я не знаю, зачем им эти видео. Вот у них и спросите, особенно их аудитория. Вот. И предлагают. То есть, чувак, мы тебя или изнасилуем, опустим, или ты побреешь бороду. С усами, там, с головой. Выбор невелик. Не, ну наколькі я разумею, апусціць гэта не абавязкова азначае згвалціць. Я не идиот. Ну, прынамсі на стрыме мы глядзелі відос з Дашкевічам, які прызнаваўся ў тым, што яго апусцілі на зоне, але пры гэтым яго ніхто не ебаў. Вось. Гэта трэба падзяляць гэтыя паняцці. Поэтому вот в таком как бы виде я сейчас. Ну и да, на покаятельном, ублюдочном видео, я его не считаю покаятельным, это было через давление. Вот, про видео. Ну давайте, наверное, Шляхецкі кодекс опушчання. его послушаем, потому что у меня у самого возникает... Потому что ён ахуенны. Давайте узгадаем гэтыя цудоўныя хвіліны нашага быцця. Почему я достоин, чтобы со мной вот так общались, обращались? Блин, Лахвіч, ну я не хочу, в прынцыпе, ніякага гвалту ў твой бок апраўдваць. Зразумей мяне правільна, калі да цябе дойдзе інфа, што Маргінэс на сваіх стрымах здзекваецца з тваёй траўмы, з таго, што ў цябе сексу не было. Але, блин, як жа ты смешна ўсю гэтую сітуацыю прадстаўляеш? Просто жесть. Вось, за што мяне так пакрыўдзілі? У мяне сексу не было гадамі, а са мной вось так абышліся. Блядь, ну... Хто б не глядзеў гэтае відэа, ён же, ну... Блядь, прынамсі адзін фейспалм зловіць ад проста наратыву. Господарства, як вы бачыце, я пагаліў усы, бо яны перашкаджаюць маёй асноўнай працы пунеметніка. Відос адстае ад гуку. Также усы гэта адзнака шляхты, а я сваімі ўчынкамі показал, што я звычайны свінатаз. Своими поступками показал, что я обыкновенный свинопас. Блин, видос супер тихий, вы не знаходите? Я не буду, конечно, подвышать ягоную гучнасць. Ці вы хочаце, каб я подвысіў? Таму што я у сябе на кампе выкруціў ужо, блядь, на 16. Гэта пры тым, што я відосы ўсе гляджу на 8-10 гучнасці. Ну, праз навушнікі. Я магу відос зрабіць трошачкі гучней. На 3 децибелы. Потому что вот я зараз... Какими поступками? Вот, можно было бы пояснение. Я дазваляў сабе жартаваць пра параненне вайраў. Гук нават у жоўтую зону на гэтай... на шкале не заходзіць. А мой голас, ён дасягае чырвонай. Я магу гучней відос подрубіць. Ну, не тое, каб зусім гучней, але... Хоць трошки. Напишите в чате. Ці вам нормально? Лахвіч, до речі, застыў у досыць дзіўным руху. Досить дзіўным палажэнні. Вроде норм, тільки те відео у відео з лысым Лахвічем трохи тиха. Ну ладно, тады пакінем усё як ёсць. Я приписывал им мерзотные сексуальные отхиления. Мне тут вот тяжело сказать. Я сам ранен не был, но шутить над ранениями — это какой-то гамон. Это неприемлемо. Чакайце, а што там было пра раненне? Секунду. А я своими учинками показал, что я звычайный свинопас. Так, свинопас. Своими поступками показал, что я обыкновенный свинопас. Гэта мы пачулі ўжо, дзякуй. Какими поступками? Вот, можно было бы пояснение. Дык, блядь, ты гэтае відэа запісаў, чаму ты не паясніў ніхуя, Лахвіч? Блять, огляд Лахвича на Лахвича 5 хвилин назад. Можно было бы пояснить, конечно. Я себе жартовать про
О, Так, ён сказаў на гэтым відэа, што ён дазваляў сабе жартаваць пра параненні ваяроў. Мне тут вот тяжело сказать. Я сам ранен не был, но шутить над ранениями — это какой-то гомон. Это неприемлемо. А, і ўсё. Так, а ты жартаваў так ці не? Дальше. Я не ведаю, як бы, жартаваў ты пра параненні ці не. Зноў ж такі, ну, сапраўды, мабыць, трэба проста Гену паклікаць, і хай ён паясняе па пунктах, блядь. Ці, мабыць, не, лепей, магчыма, Гене проста відэа самому запісаць таксама, стварыць свой канал, чаго я таксама яму жадаю, чаму б і не, чаму б не стварыць канал вось асабісты свой на Ютубе. Я думаю, гэта набірала б. якія належаць свінапасу. За гэта я выбачаюсь. Моей основной мотивацией повернуться на контракт стало скать мои долги, які я здобыл в Польше праз лудоманию. Так, про лудоманию. Кому-то из вас я что-то проиграл, кому-то из вас что-то я должен. Моя основная мотивация, моя мотивация основная, да? Моя основная мотивация — это то, что я не могу спокойно жить, в спокойной жизни в Польше, когда тут происходит война. И это, в принципе, меня сподвигло сюда приехать и в 22 году. Делал я перерывы, да. Ну, гэта просто пафос. Не такой крутой. Я тут без сарказма. Не такой крутой, как ребята, которые воюют с 22-го, с ранениями и остаются... Не, ну, мабыць, гэта ўсё і праўда, але ці тое, што было сказана на відэа, таксама не мела, так бы мовіць, свайго месца у тваёй матывацыі. В рядах боевых. Да, я не так крут. Мне пришлось уехать, потому что начал протекать... У прынцыпе, я не бачу нічога дрэннага ў тым, што людзі едуць на вайну, каб грошы зарабляць. Просто, ну, адна справа, калі ты едзеш зарабляць грошы, таму што ты хочаш зрабіцца заможным чалавекам, а іншая справа, калі ты едзеш на вайну, каб аплачваць свае далгі за тое, што ты, ну, праебаў там у покер які-небудзь ці на стаўках, не ведаю, што канкрэтна маецца на ўвазе пад лудаманіяй. А гэта азначае, што фактычна ты неразборлівы ў сваіх дзеяннях будзеш на тэрыторыі Украіны, ты будзеш брацца за любую працу, за любую ініцыятыву, каб табе проста заплацілі, таму што ты залежны чалавек. Так, То бок гэта можа выклікаць пэўныя пытанні да цябе. Ну, у сэнсе, пытанні даверу. в 23 году и уехал в Польшу, сделал перерыв на год. За этот год я сделал еще легализацию, потому что в Украине на тот момент, в 23 году, было очень тяжело легализироваться. Вот, приехал в 24-м, повоевал еще. Зноў ж таки, я паўтару сваю пазіцыю, я буду яе трымацца цяпер, ну, просто пастаянна, асабліва ў святле апошніх падзеяў. Я лічу, што калі цябе прыняла Польшча, калі яна дала табе магчымасць легалізавацца, калі яна зрабілася для цябе новым домам пасля рэпрэсіяў у Беларусі, то ў цябе абавязкі польскія, а не украінскія. І аддзячыць ты павінен быў менавіта што Польшчы. То бок сядзі тут, плаці падаткі, атрымаеш грамадзянства, можаш пайсці служыць у польскую армію. Вось. А вось гэтыя паездкі з Польшчы ва Украіну, каб ваяваць, я не разумею абсалютна. Не ужился. То бок я з вялікай павагай стаўлюся да людзей, ну просто яны ў мяне на чыста інтуіцыйным нейкім эмацыйным узроўні выклікаюць павагу да людзей, якія збеглі, ну збеглі не ў дрэнным сэнсе, не ў дрэнным значэнні гэтага слова, а наадварот у добрым збеглі ад рэпрэсіяў у Беларусі, будь то пасля 20-го ці яшчэ раней ва Украіну, і Украіна для іх зрабілася вось такім другім домам. То бок бараніць свой другі новы дом, гэта акурат шляхетна.
І да такіх людзей я стаўлюся з павагай. Таксама стаўлюся з павагай да людзей, якія проста там плануюць вайсковую кар'еру, якія любяць ваяваць, і ім насраць у прынцыпе на тое, як Украіна ставіцца да сваіх саюзнікаў. Вось, і калі ты жывеш у Польшчы, калі цябе Польшча прыняла галадупага, блядь, абасранага, то будь добр застацца ў Польшчы і працаваць на гэтую краіну. А піти воювати за Україну не на користь Польщі? Ні. Ну, у сенсі так, на користь ускосна. Але у пріоритеті у тебе павінна бути Польща, а не Україна. То бок пайсці воеваць за Украіну гэта на карысць у першую чаргу Украіне, а не Польшча. Вось. А ў прыярытэце, калі ты жывеш у Польшчы, павінна быць Польшча. Таму што гэта дзве асобныя дзяржавы са сваімі інтарэсамі. І не заўсёды іхнія інтарэсы пакрываюцца. Я делал ролик, не ужился с одним из сержантов, уже воевал в украинской роте, вот, в том же подразделении, но с украинцами. Не ужился, да и ладно, как бы уволился, потому что не дали перевод, поехал по делам, вот в Брюссель, в том числе политические, вернулся и сейчас вот в 125-м. Мотивация моя, она чистая, я никогда себя не чувствовал подлым человеком, не считал, и приехал я сюда не за деньги, ни в коем разе, хотя без них, да, тяжело, и... Как когда-то, помню, высказывался один блогер, давно еще, наверное, 23-й год, он говорит, что проще поехать в роту охраны, в которой я никогда не был, чем работать в бедронке. Вот. Я всегда старался найти себе место, где я буду полезным, где будет какой-то КПД. Когда мне было страшно в серой зоне со Стингером, я в ПЗРК служил, у меня тряслись руки, я ничего не с этим, реально ничего не мог с этим сделать. Я подошел к Яну Белорусу, говорю, походу меня пора списывать, потому что, ну, вот такая ситуация. То есть я выстрел сделаю, я контролирую себя, да, но вот мандраж этот рук не контролирую. На что мне Ян посоветовал тогда перевестись в минометку. И это было, как раз это был январь 23-го. Вот, я уже начал с Бахмута на 120-м миномете. Но я старался делать что-то, то, что могу. Опять повторюсь, я, да, не такой крутой, я не штурмовик, но я делал полезные задачи. Дальше. Жирак запропонував попрацювати. Я приїхав і зараз я один в нашому підрозділі, тому що Жирак знаходиться в СИЗО. Жирак находится в СИЗО, поэтому я один. Но к нам должны были перевестись 2 человека, и мы должны были набрать людей. То есть мы бы занялись рекрутингом. Но именно из-за того, что Жирак сейчас сидит, наше подразделение, оно не функционирует. Вот, поэтому я прикомандировываюсь к разным задачам. Я тоже не сижу на жопе ровно. Окей. Жигарові лічать мародером ще з часов ПКК. Але мені гроші не пахнуть, тому я готовий відмивати його від мародерства, від борисовської педофілії і того, що Жирар спробував дискредитувати боярський рух. Тут много наговорил. Так, Блять. Бориса мало что знаю, слышал историю, что он спал с несовершеннолетней, но потом на ней женился, когда она стала совершеннолетней. Правда, неправда, неважно, вообще не понимаю, зачем мы про это вспоминаем. Тут что-то очень много про Жирара опять, что он занимается коррупцией с часов, со времен ПКК. По-моему, Жирар написал «Здесь крадут деньги» на сайте ПКК, потому что сайт принадлежал, ключи были у его жены, которая тогда в медийке работала. Вот, то есть Жирар вел борьбу с коррупцией в штабе полка. Так, і Ну, про гэта я нічога не ведаю, не буду каментаваць. Тут там еще... Хто там вёў барацьбу, хто змагаўся з карупцыяй, хто з якіх прычынаў зараз знаходзіцца пад следствам, я не шару. Это важно. Спробували дискредитувати боярський рух. Дискредитовать... То бок, ну, тут для мяне слова Лахвіча супраць слова Гены. Ну і самі разумееце, як бы.
якое слово для мяне пераважае. Царский рух. Вот тут как бы серьезный такой вопрос. А чем он пробовал дискредитировать белорусское движение? Ребят, то, что вы утворили, вот, 6 человек, да, то есть девушка, как часть УПГ, и 5 воинов, вот эта дискредитация идет. Вот тотальная просто. И сами подумайте, кому это выгодно. Когда вы, помимо того, что делаете, так вы это публично выкладываете на моих соцсетях. Ладно, своих, там, я не знаю, кто на такое подписывается, но у меня адекватные люди, плюс политики. И вы просто не представляете уровень пиздеца. Прошу прощения, другого слова не подобрать. Зноў добра запікаў мат. Что может произойти. Я уже не говорю там про донаты, поддержку, да, про рекрутинг. А зачем мне сюда ехать, если там могут в сраку того? Или мне таким вот мразью надо будет стать и бегать за воерами там? А может просто мразью стать? Выбачаюся. Это какие-то видео. Пока я... Черной мразью стать. Тут проблема в том, что нас неадекватными начинают считать. И Денис Иосифович Волколак, он знает, что его визу поставили на паузу. Или вообще, нет, не на паузу пока поставили в Литве. В Польше. В Польше он не получил визу как угроза национальной безопасности. Я тогда еще подумал, ну, всякое бывает. Человек на войне очень давно, пошкодженный, психика пошкоджена. Вот. А теперь понятно почему. Вот. И в Литве сейчас визы стали на паузу. Так ладно, когда это... Нешта мне падказвае, што візы ў Літве яны не залежаць ад таго, чым займаецца канкрэтна Урбанович. Хутчэй гэта, вынік замежнай палітыкі і ўнутранай палітыкі Літвы па беларускай меншасці. Того человека, который несет ответственность. Таму што праблемы былі ў людзей, якія ніякай абсалютна небяспекі, ні для якой нацыянальнай бяспекі не уяўлялі сабой. Вось узгадаць хаця б таго ж самага Верамейчыка, якога там у тым ліку адфутболілі. А если это будет касаться всех добровольцев? То есть вы же понимаете, что вы шкварите? Вот вы своими действиями шкварите, и почему-то вы перекладываете... Я уже не кажу про то, як шмат беларусаў выехала з Літвы ў Польшу менавіта праз праблемы з легалізацыяй. Нават, офіс Святланы Ціхановскай выехаў з Вільні ў Варшаву. Реакцию на меня, на Жерара. І, па-мойму, гэта не звязана ніяк з тым, што Лахвіча абяцалі трахнуць. Вось, не зразумейце мяне няправільна, я там супраць гвалту, хуялту і ў прынцыпе Ялту трэба аддаць Украіне, але праблемы з легалізацыяй маглі быць звязаны з чымсьці іншым. Ну, что типа мы вот такие плохие, так а что мы сделали реально? Ну, расскажите, реально, вот вы ж тот же Гена пошел к Петрухину, что-то там говорит, криминала нет. Да нет, как бы, знаешь, криминал есть. Я не следователь, не прокурор. Калі крымінал ёсць, то ідзі ў суд і паспрабуй адстаяць сваю пазіцыю ў судзе, чаму б і не. Как минимум 2 статьи, это организованное, спланированное и групповое. Вот как минимум 2. А что там, похищение там и так далее, ну, это будет уже следователь разбираться и судья. Вот, поэтому дискредитация, ребят, тотальнейшая, идет от вас. И подумайте, а вот тут уже к своей аудитории, подумайте реально, пишите в комментариях, а кому это выгодно? Зачем вот это происходит? Потому что кто-то может по праву сильного так поступить. Или этот приказ пришел от чекистов. Уж больно Лахвич далеко забрался в Брюссель и делает конкуренцию офису. Тоже для меня... Ніхуя сабе, то бок вось гэтыя тэарэтычныя канструкцыі яны для нас павінны выглядаць больш верагодна, чым канструкцыі Гены пра карупцыю і тое, што Лахвіч яе абяляе. Ну, ведаеце, як бы вагі гэтых шаляў яны ўсё больш схіляюцца ў бок Гены. Не сильно чистый. Мы, понимаете, если все-таки сконцентрировались в одном направлении, бьем оккупанта, то давайте хотя бы друг друга не
шкварить как-то, не обливать их говном, не мешать, там, я не знаю. Я не могу сказать, что мне с вами по пути. Вот по такому точно нет. Но я ж вас не трогаю. Штурмуете, убиваете оккупанта, обнуляете. Ну, круто, молодцы. Это восторг, восхищение. Но то, что вы делаете, это у меня в голове не укладывается. Ну, давайте досмотрим. Давайте. Жерар збагачваўся разам са штабікам ПКК, а потым яны щось не падзялілі, ён пайшоў у 225 полк, дзе працягваў займацца той самай дзейнасцю. О, 225 полк, гэта вось пра гэты полк нібыта я наказаў, што ён існуе для таго, каб мясныя штурмы ладзіць. Я хочу выбачыцца перад тымі людзьмі, якіх я заклікаў 225 полк, і яны не паспелі збегчы адтуль, як гэта зрабіў Жерар. Когда у меня стал выбор в 24 году приехать обратно воевать в Украину, я ехал к Жерару. В последний момент все поменялось, потому что поступило еще одно предложение. То бок, зноў ж такі, я звяртаю вашу увагу на тое, што з пункту гледжання Гены Лахвіча хацелі, ну, грубо кажучы, набутэліць не выключна за ягоныя там словы пра шляхту, пра абразы там і здзек над вайсковымі параненнямі, а менавіта што за ягоныя дзеянні, за ягоную супрацу з Жерарам, якога Гена і Ваўкалак абвінавачваюць у карупцыі. То бок, давайте зафіксуем гэта. Лахвіча схапілі не за ягоны доўгі язык. Гэта зрабілася нагодай, але яму прыпісваюцца досыць канкрэтныя агрэшнасці. Вось. Вернуться в ПКК на дрон. И еще один загин этой же части на миномет. Так как у меня был досвид миномета, и мне было проще вернуться в ту часть, в которой я уже был, и по документам, и военник мой там был, я сделал выбор быстрее вернуться на фронт и пошел в свою предыдущую часть. Поэтому я не попал в 225 именно по обстоятельства так сложились. Ну, я сделал в последний момент выбор. Поэтому, да, тут имеет место быть извиниться перед людьми, которых я... Мас, як думаеш, Ваўкалак з Генам рэальна адтарабанілі б яго ў срандзель? Ці Лахвіч сам такую трактоўку прыдумаў? Ну, Гена напісаў сёння ў чаце, што гэта казкі ўсё, таму што ў яго нават да жанчын высокія стандарты, не кажучы ўжо аб тым, каб саваць свой камавік у ачко таварыша. Вось. Але наконт трактоўкі Лахвіча ён сказаў, што яго абяцалі апусціць. Вось, а апусціць гэта не абавязкова азначае выебаць у задніцу. Магчыма, Лахвіч праінтэрпрэтаваў слова апусціць такім чынам, што яго хочуць трахнуць. Не ведаю, не ведаю. А магчыма, маецца на ўвазе, што яго не Гена і Ваўкалак збіраліся трахаць, а вось тыя тры чаліксы, якія стаялі за дзвярмі, і жанчына, якую яны да аперацыі далучылі. Адстрапоніць, так бы мовіць. Клікал, запрашаў, да? То бок, яны яму паабяцалі секс, па словах Лахвіча, хаця, магчыма, ситуация была трохи іншай. Ну, я делал это искренне, я сам туда собирал. Не, ну калі б гэтая ситуация адбывалася ў прававой краіне, дзе сапраўды можна вось змагацца з карупцыяй, так, на прававым узроўні, то я б, канешне, асуджаў цалкам дзеянні Гены і Ваўкалака і каманды, таму што, ну, у краіне, якая заснованая на праве, самасуд гэта хуёвы шлях. Хаця нават у Польшчы існуюць пэўныя рухі, якія, напрыклад, сочаць за заходняй мяжой, каб у Польшчу не перакідвалі імігрантаў з Нямецчыны, усялякіх карычневых людзей. Патроля обывательскія, па-мойму, гэта называецца, якія ўзніклі на аснове недаверу да цэнтральнага ўраду у ягонай міграцыйнай палітыцы, у тым ліку ў дачыненні вось да Нямецчыны.
І гэта я бачу здаровыя праявы грамадства, то бок нашмат горш было, калі б гэтых патруляў не паўстала. І з іншага боку нашмат горш ва ўкраіне было, калі б у адсутнасці прававых інстытутаў немагчыма было б вырашаць такія праблемы на нізавым узроўні. Наколькі гэтыя праблемы сапраўды мелі месца, вырашаць не мне, я не ебу, я не суддзя. Рашэння суддзі не было. Але наколькі я магу судзіць, са словаў Гены, прычыны такога абыходжання з Лахвічам былі, і скарысталіся яны з метадаў, якія ва ўкраіне дзейнічаюць, у адрозненні ад украінскай так званай прававой сістэмы. Гэта не кадыраўшчына, гэта не губазікаўшчына у гэтым выпадку, а просто такі лякальны самасуд. Ну, як бы кожны можа сам сфармаваць сваё меркаванне пра самасуды, пра такія вігілянтычныя падыходы да вырашэнняў канфліктаў паміж вайсковымі. Вот. И тут такой момент, что, типа, если тебя там нету, то и нефиг как бы приглашать. Вот тут я соглашусь. Но то, что там происходит чернуха, и вы на меня это пытаетесь повесить, что я виноват в том, что происходит в 225, и я туда еще вот людей на мясо зову, то я думаю, Жерар выйдет, я надеюсь, и он объяснит, что происходило в этом 225. Ну, почакаем, поглядим. Вот, кстати, тот же Ужик, он воевал в 225, но в беспилотных системах, и он говорил, что там, ну, как бы условия хорошие. К этому мы еще придем. Вот, поэтому... Почакайте, Ужик гэта не той лібертарыянец, які нядаўна загінуў. Гэта ён казаў, што там добрыя умовы. Тема 225, она очень... Подкажите в чате, кто шарит. Большая, и нету особо времени как бы разбирать ее. Но раз мы уже подняли тему 225, зашквары там серьезные происходят. И я вам вот что скажу. Ехали мы с Жераром, когда он еще был на свободе, подавать документы в рекрутинговый центр. Ехали, у него телефон на панели закреплен, и через громкую связь звонит ему человек, мужчина, и говорит: Жерар, говорит, 2 месяца не выходит мой брат на связь, может, ты про это что-то знаешь? А Жерар в 225 был сержантом, ну, я так полагаю, у него остались связи. И он говорит: напомни мне фамилию, имя и позывной там, ну, брата. Человек говорит, и Жерар говорит: ты знаешь, он погиб 1,5 месяца назад. Вот это сухое молчание страшное. Вот этот человек на связи, который говорит, может, все-таки ранен, может, пропал, может, ну, как-то... Вот, и я понимаю вот страх этого человека. И Жерар говорит: нет, доказательств не будет, потому что мне дроноводы показали, как они выводили эту группу, и она попала под скиды. То есть 100% он погиб, есть видео, доказательства, но 225 не будет это опубликовывать по причине того, что там очень много смертей. То есть в этом месяце они уже будут просто оттягивать на 2-й, там, на 3-й месяц. Вот. Единственное, что Жерар говорит, можно что проверить, говорит, ты как родственник зайди в банк, попроси выписку своего брата, банковскую, за деньги, которые туда зачисляют, и когда они снимаются, где, как, что. Вот. Ну и все, и поехали мы в рекрутинговый центр. На следующий день мы, несколько дней туда ездили. Вот. Примерно в это же время мы едем опять, что-то там, какие-то бумажки додать. Звонит этот же человек, и он в афиге говорит: ты знаешь, я сходил в банк, мне дали эту выписку, зарплата как приходила, так и приходит, с боевыми совсем, и она же снимается, а ты утверждаешь, что он погиб. Вот такой вот некрасивый инцидент есть в 225, поэтому... А их много. Вот я когда ездил с Жераром, я все это... Ну так, толькі ты вырашыў нам пра гэта распавесці толькі пасля таго, як схадзіў у барбершоп у Гены. Чаму ты не хацеў раней штосьці такое на своем канале поведать? Слышал, поэтому, мне кажется, он и сидит так долго, потому что он перешел дорогу одному человеку на буковку «Ш». Не хочу я распространяться сильно, не имею права. Я не следователь, не судья, как бы проводить тут расследование.
Вот. Поэтому его там и держат. И СЗЧ это сфабриковано, и есть свидетели, которые могут это как бы разбить это дело. Но нет возможности, мы в Украине. Но благодаря Геннадию Волколаку за то, что вот они сняли это видео, оно вылилось теперь в Европе. На это видео обратили внимание, на этот инцидент правоохранительные организации европейские, диаспоры белорусские в Европе, да что уж говорить, даже депутаты Европарламента. Теперь как-то будет разбирательство, да, реально, что тут со мной произошло. Вот. И почему я так часто вспоминаю Жерара под давлением вот в таких вот видео. Ну что ж, давайте досмотрим. Ну так, будем чакаць разбіральніцтваў, пакуль што гэта слова Лахвіча супраць слова Гены. Жерар уцёк і ў гэты раз, але ўжо не так далёка, як з ПКК. Тут ён таксама зрабіў вялікія грошы і поўную сраку праведнуў, але ён сел у СІЗО. Я яго дачакаюсь, таму што працаваць я можу толькі языком на грошы не пахнуць. Уні і фоткаць. В Куні ничего плохого нету, як кажуть браты украинцы, мова для спілкування, язык для Куні. Подлость. Чал, у цябе куні не было ніколі, адкуль ты ведаеш, блядь? Никогда подлого не было. Кому ты Можете пиздишь, попробовать доказать Лахвич? обратное. По Жерару давайте, наверное, закроем. Слишком много его тоже в этом ролике. Я не про него хотел рассказать. Давайте немножко охарактеризуем Гену. Кто это, что это. Давайте. Как познакомились. Ну и Давайте. как вообще наши судьбы как-то пересеклись. Помните, не очень хочется вспоминать, но вот одесские события 22 года. Так, памятаем Когда такое. Памятаем, калі Гена з сябрамі накрыў нейкую хату з ментамі, якія сябе выстаўлялі нейкімі там добраахвотнікамі беларускімі, пры гэтым займаючыся распіваннем алкаголю на нейкай дачы, блядь, у нейкім катэджы. Пры гэтым маючы пры сабе баявыя усялякія там, не веду, жылеты, патроны, блядь, зброю, якой яны нават не карысталіся. І ў гэтым стане як бы алкагольнага ап'янення іх і спаймалі. Вось давайте сапраўды паглядзім, узгадаем гэты кейс адэскі. ПКК поехал и, ну, если жаргоном, отжал волонтерку у цивильных белорусов. Цывільных. Тое, што яны афіцыйна лічыліся ментамі, мы узгадваць не будзем, канешне. Так вот, Гена был среди них. Не могу сказать, там он организатор, не организатор, но участник этих событий. А то бок гэта нават у тыя часы яшчэ, калі ПКК і БДК былі адной адзінкай. Вот. Да, он что-то рассказывал, говорит, я это делал специально для того, чтобы люди получили волонтерку. Неважно, для чего ты это делал, суть в том, Ну, гэта калі я добра ўзгадаў кейс з гэтым ліцвіном. что это зашквар. Так делать нельзя. По праву сильного у нас работают мусора, голубазики, ОМОН, вот это вот все, ну, мрази эти, которые в Беларуси. Не, па праве моцнага працуе, у прынцыпе, што заўгодна, бессэнсоўнае словазлучэнне. Людей губят. Так вот, у тебя точно такие же методы. Но не про это опять же хотел сказать. Пока Гена ездил в Одессу, я с ребятами и Брест, как настоящий командир, повел нас в первый, для меня первый настоящий бой в атаку на оккупированную территорию. Вот. И понимаете, в чем полнота проблемы? Я никогда себя подлым не чувствовал. Я приехал воевать, и когда Кит приехал и говорит, типа, ребят, задача очень страшная, сложная, можете погибнуть, и мне потом придется похоронки вашим родителям отправлять. Офигеть, мотивацию сделал, демотивацию, блин. Вот. А меня... Блять, вот это гандон, конечно, блин. Чему я не сказал нам, что мы уже победили? Блять, командир дае зразумець сваім
сваім падчыненым, что задача, блядь, смяротна небяспечная, вы можете загинуть. Лахвич таки, блин, минус вайбик. Это не остановило, потому что... А я ехал реально воевать. И А як тут ставляться до кита? Ну, скептычна. страшно. Я, ў прынцыпе, да сённяшняга палка Каліноўскага стаўлюся адмоўна. У тым ліку да кита. С таким командиром, который говорит, вы можете там погибнуть, не ведет вас вперед, а вот так. И, ну ладно, бог с ним. С нами был Брест. Так вот, мы пошли, мы вернулись. Кстати, Денис Иосифович получил первую ранение, там контузию серьезную. Вот. Мы вернулись, все хорошо. Но я хочу обратить внимание, почему мы туда пошли. Смотрите, на тот момент очень шаткое было имя белоруса. В Европе белорусов гнобили. К белорусам вообще задавали вопросы, кто вы, что вы, почему с вашей территории летят ракеты, едут танки. И прикиньте, мы приезжаем, одеваем форму ЗСУ и такие, нет, в этой задаче мы не будем, она страшная, дайте нам вот какие-нибудь тыловые. Да нет, ребят, вот я тогда пошел, потому что очень много было, зависело от этого. А Гена поехал цивильных долбить. И мне обидно, мне по-человечески обидно, что он мог пойти с нами, как настоящий воин, которым там, он говорит, в шляхте гонор, шляхтис, гонор, годность. Ну, по-моему, дзіўна Гене выставляць прэтэнзіі аб тым, што ён не ўдзельнічае ў баявых заданнях. У чалавека як бы паловы ступні няма. Честь, достоинство. А он занимался вот такой фигней. Ну, понимаете, я-то не Петрухин выслушать одну сторону и высказать свое мнение. Не, Пятрухін, я цалкам упэўнены, ён бы і цябе запрасіў, ён пастаянна ўсіх запрашае, просто да яго ніхто не хоча ісці. А хто прыходзіць, пачынае просто як малпа, блядь, як вось Мацкевіч. Гістарыць, і гэта нічога, акрамя смеху, не выклікае. Так, Мазыч, а ў чым там сутнасці канфлікту агулам? Грошы ці Лахвіч нейкую хуйню выкінуў іншую? Я ўвогуле не ў курсе. Ну, блядь, ну адматай стрым назад. Ну, я ж сам не ебу. Чаму ты ў мяне чаму ты ў мяне запытваеш, у чым сутнасць канфлікту, калі я не ўдзельнік гэтага канфлікту? Я магу спаслацца толькі на словы Гены і на словы Лахвіча. Наколькі я разумею, Гена лічыць Лахвіча удзельнікам карупцыйных схемаў, а Лахвіч не лічыць сябе удзельнікам карупцыйных схемаў і лічыць, што вось Гена, ён займаецца марадзёрствам і неправавымі дзеяннямі ў бок таго ж Лахвіча і не толькі. Ну і триггером як бы для канфлікту паслужыла выказванне Лахвіча пра тое, што насамрэч БДК ніякая не шляхта, а неяк ён там іх па-іншаму па-крыўднаму назваў. Навіть якщо цей конкретний кейс з Геною був такий, як Лахвіч описав, як це відміняє інші беззаперечні бойові заслуги Гени? Я ось так само не ведаю. Дивний некий фрагмент. По этому я бы очень хотел, чтобы сами одесситы, белорусы Одессы, вот, которые тогда были, которые назвали себя литвинами, Осуждаем антидесизм. Они объяснили ситуацию. Потому что у Гены своя правда. Я вообще там не был. Я осуждаю такие методы. Но я бы хотел послушать именно вот еще и ребят. Я-то их слышал. Я познакомился с ними в Польше, когда был. Круто. Вот у них своя правда. Поэтому, понимаете, я не могу Гену считать каким-то командиром, воином там, ну, по априори. Потому что когда я был в боях, когда я рисковал... Круто. То бок цяпер мы будем адмаўляць у прынцыпе ўсе заслугі Гены на вайсковым як бы попрышча. Беларусы, Одессы, ціснема плюсы. Ціснема на пенісы, на камавікі. Жизнью, когда я... Можна пачаць сябе кранаць у інтымных месцах пад гэтае відэа. Чаму б і не?
не побоюсь этого слова, обелял имя белоруса, я мог погибнуть. Это было А Гена не мог загинуть. реально Пиздец. страшная задача, без дорозвідки. Гена Блядь, Лахвіш сапраўды лічыць, што гэта была адзіная небяспечная задача за ўвесь час вайны. І што з таго факту, што Гена канкрэтна ў ёй не паўдзельнічаў, вынікае, што ён у прынцыпе не спрычыніўся да ніякіх небяспечных вайсковых аперацыяў. Я ўжо маўчу аб тым, што Гена, ён як бы камандзір, ёпта. Ён не павінен лезці ўласнаручна, выконваць працу звычайных шараговых вайсковых. Ён камандзір. Працай камандзіра з'яўляецца не лезці на ражон, а камандаваць, блядь. Я не ведаю, ці быў Гена на той момант камандзірам, але, як мінімум ён потым ім зрабіўся. І быў перыяд, калі Гена, хутчэй за ўсё, быў звычайным штурмавіком. Я сумняюся, што была маза для Гены, не будучы штурмавіком, адразу залезці ў камандзіра. Хаця, хто я такі, каб пра гэта пиздец, я ж не украінец, я не ебу. Пачакайце, я хочу телефон на зарадку поставіць. Зараз. Магчыма, блядь, любы просто з вуліцы ва украінскае войска можа залезці, вываліць бібу на стол і сказаць: я, карацей, камандзір, нахуй. Слухайцеся мяне. Магчыма і так. Але нешта мне падказвае, што ўсё ж такі не зусім. Блядь, дзе... вось. Не зусім. І пачакайце яшчэ трохі, я адыйду пассаць. Зробім перапыначак. Напішыце пакуль што-небудзь цікавае ў чаце, на што можна будзе адказаць. Зараз я да вас вярнуся. Так, я с вами. Писали вы что-нибудь? Не писали. Давайте протягивать. Я хотел заниматься откровенной, прошу прощения, хуйней. Но отдать должное, он был не один. Поэтому, как бы, мы сами все виноваты, что мы это схавали. Даже на ресурсах ПКК они туда заявили: вот какие мы герои. Отжали у цивильных волонтеров. Вот, поэтому мое отношение к Гене, оно не может быть вот, как бы там, с уважением. Если разбираем дальше эту личность, то смотрите, Гена как-то снял ролик, он гулял по интернету, по-моему, название его, прошу прощения за мат, «Пиздобол полка». Я бачу гэты ролик, так. Полка, я его, тут пускай идет. Я его немножко объясню. Смотрите, если есть конфликт между двух людей, то не стоит снимать камерой, кого попало. Не, там контекст был іншы. Пиздобол полка — гэта не образа.
там... Ну, наколькі я магу разумець, то бок па вайсковых мерках пиздабол палка гэта просто чалавек, які адказвае за знешнюю камунікацыю. То бок на гэтым відэа канфлікту ніякага няма. И вот когда в штаб Гена заходит, видно человека, и в конце, вот, видео гонебное, поэтому я и звук не включать, ничего не буду. Но суть в чем? В том, что в конце появляется еще 2 человека, штурмовики. Реально крутые, они и в Лозовое с нами ходили, вот этот, когда Гена в Одессе был. И потом, когда мы пришли, у нас было буквально там пару дней на отдых, собраться, пополнить БК. Пачакайце, гэта ж відос пра тое, як спалілі вайсковых с травой. И пойти Лисичанск, Северодонецк, потому что клещи сжимались, и Брестяра, я его так называю, потому что матерый, крутой мужик, очень уважаю. Говорит, ребята, там сжимаются клещи, нам надо ехать туда, троху их подразжать. Вот. Честь. Вот это собралный сын своей нации. Вот. И получается, там было 2 человека, которые вот воевали, штурмовики, они крутые на этом видео. Ну, Гена спокойно просто их вот куда-то на свои ресурсы. И оно все начало гулять по интернету. То есть, смотрите, если есть конфликт 2 человек, Гены там и Кита, да, то ну, вы же как-то забрюль, ну, ребят, ну, блин, типа, это же очевидно. Но ты гнобишь остальных, плюс ставишь под угрозу белорусское движение добровольческое, в котором вот вы только что в этом видео говорите, это я виноват. Я обрезал. Или Жерар виноват, там дискредитацией занимается. Ужас, ужас, это уже как бы вы просто перекладываете. Это и подмена понятий, и просто перекладываете на других людей свои проекции. Вот. Но подлости Гене не занимать. И когда один из этих ребят, штурмовиков, погиб, Гена неплохо пиарил его смерть. Не хочу, вот, прошу прощения за вот это слово, не пиарил. Он просто, да, восхвалял. Я так разумею, Лахвіч хоча пагаліцца яшчэ раз. Ну, магчыма. Человека в своих соцсетях погиб геройски. Вот. Но а зачем ты раньше его гнобил? Вот просто зачем? Я даже не буду говорить, чем они там занимались в части и так далее. Так, блядь, видос про тое, что людей спалили на траве. Там травой воняло у ихнім покое. Ну, на гэтым відэа, по-мойму, не было ніякіх пиздец, якога прыніжэння. Там нікому ў задніцу нічога не засоўвалі. Нават на нікога не крычалі. Просто была нейкая размова. Нейкія заўвагі былі зроблены. Я, правда, не памятаю, з якой канкрэтна мэтай Гена запісаў відэа. Гэта трэба было падакладняць у Гены. Я не настолькі паглыблены ў лор. Але, бля, ну, а што? Гена павінен быў пасля смерці аднаго з гэтых штурмавікоў паслаць яго нахуй, там пакрыць хуямі, абасраць, пагаліць. Ну, у чым прэтэнзія-то? Вот, поэтому у меня не может быть, когда я вижу, чем занимается Гена, я не воюю с ним. Понимаете, вот его аудитория, его рексы, я с уважением к каждому добровольцу отношусь. А его ребята, которые с ним воюют, вы видите его КПД, его действия и так далее. Я нет, я не вижу. Но я вижу вот этот вот. Ну, мы таксама твайго КПД не бачым, Лахвіч. Ты гэта разумееш? Намудство, которое, ну, как бы, ну, ни в какие ворота. Последнее, что еще хочу зачитать. Почему? Потому что это мне скинула вдова побратима Вероника, жена Ужа. Вот я его сегодня вспоминал уже, про него чуть-чуть тоже расскажу. Вот. Ужик, это был мой непосредственный командир ПЗРК. Мы с ним ходили в Лозовое, мы с ним воевали и дальше. Вот. Уволился по своим причинам. Не буду рассказывать, это совсем не важно. Жил потом вот со своей женой где-то во Львовской области. Ну, видео называется «Галоўны пиздабол полка». Ну и... Не выезжал из Украины, они хотели жить тут. Может даже гражданство получить. Со временем он попал вот в этот злачный 225, но в хорошую роту, в хороший батальон, где проблем не было. Так вот, у Ужа был огромный КПД, и у меня были тоже
желание попасть к нему, потому что это непосредственный мой командир, мне с ним было уютно, я бы с ним воевал. Вот, но не получилось. И вот Ужик погиб, занимались они зенитными дронами. Это те дроны, которые сбивают летательные всякие штуки, типа ланцетов, молний. Это те дроны, вот эти ланцеты ударные, да, ланцет, молния, это те, которые бьют по пехоте, по колоннам, по тылам, по складам и так далее. То есть они нарушают логистику. Так вот, когда Ужик организовал эти зенитные дроны, то логистика возобновилась. Когда к Ужику пришел командир и говорит, какие вам дроны еще надо, у вас очень высокий КПД, вы не просто летуны, там подняли дрон, опустили где-то, его хрен знает где, и дайте нам еще. У вас есть реально КПД. Они набрали очень много баллов. Вот. И им говорят, подрон. Выбачайте, блядь, но я не войсковый. Для меня ебалы. Учить просто охуительно. Потом говорят, надо... Блин, я так само хочу шмат ебалов набить. Машина... Это жарт. В каком состоянии у вас машины? Вот обычно, знаете, ЗСУ собирают... В большей степени это на ремонт машины, на машины. Вот он, ну и командир говорит... Лахвиш уже по-русски говорит, скоро Ахмат Силла кричать будет. Ты не разумеешь, это відео на широкую аудиторию, блядь. Каб усе паглядзелі, усе беларусы, якія не ведаюць беларускай мовы. Все беларусы, украінцы, еўрапейцы спецыяльна сцежку гукавую па-ангельску нават зрабілі. Не даёбвайцеся да чалавека. І он хацеў зрабіць шырокі такі... Хацеў данесці свой месседж да шырокай аўдыторыі. А вы цкуеце чалавека. Я нагадаю, што ў яго гадамі не было сексу, таму пасароміліся б яшчэ вы, блядь, здзеквацца. Прыніжаць. Це реальна назва Акста офіційна. Офіційна назва відосу? У сэнсе, што і гэты відос быў на афіцыйным сайце размешчаны. Все они такие нацыяналюгі дешевые. Без комментариев. Говорит, мы вам купим, потому что у вас хороший КПД. А когда он бритый говорил, что любит лизать, это на широкую аудиторию было. Блин, я нават не запомнил, на якой мове был видос, гэта, где он лысы сядзіць. И квартиру. Я не адрозніваю беларускую ад расійскай мовы. Вы можете снять на официальном сайте ЗСУ, так. Не обязаны жить. Не, назва ебалы. А, окей. Не, я разумею, что это официальная назва. Просто это смешная официальная назва. Едем набивать ебалы. На казарме, вот, то есть это вот как поощрение. У вас хороший КПД, значит можете хорошо отдыхать. Это я вот про то, что, ну, Ужика вспомнил, для меня, ну, герой, это друг мой, это большая потеря. Вот, его жена скидывает мне скрин и говорит, я не понимаю, что я плохого сделал, почему Гена меня гнобит. Закреплю скрин, который она мне скинула на украинскую, я ролик все-таки на русском. Как объяснить лівачкам? Так, як пояснити лівачкам на їхньої дегенеративної мові, що звання Герой України – це не гендер, який вони можуть вимагати, присвоювати в петиціях через особиті відчуття. Якщо воно працює через емоції і масовість, то в чому елітарність нагороди? Створюєте прецедент нагородження зіркою героя просто по факту бажання? Ок, тоді потребую розпрацювати звання Бог Всесвіту для тих, хто на відміну від ваших героїв по відчуттях та солідарності йде на справжні подвиги. Так. На их дегенеративном языке, что звание Герой Украины... Ой, дякую, что ты нам перекладаешь на российскую. Лахвича поставят министром обороны Украины, все остальные отказались.
Осуджаю гнабленне Лахвіча. Свінапасныя войскі. Осуджаю гнабленне Лахвіча. Бачыў Лахвіча на сустрэчы з кітом у Кіеве. Ён прыйшоў і пачаў задаваць правакацыйныя пытанні, але яго высмеялі і культурна паслалі нахуй. З таго моманту скептычна да яго стаўлюся. Да каго, да Лахвіча ці да кіта? И гендер, который они могут требовать присваивать в петициях через личные чувства. Если оно работает через эмоции и массовость, то в чем элитарность награды? Создаете прецедент награждения звездой героя просто по факту желания? Задает вопрос Гена. Ок, тогда требую разработать звание Бог Вселенной для тех, кто в отличие от ваших героев, по ощущениям и солидарности идет на настоящие подвиги. Ну и вот тут вот идет опять говномудство со стороны Гены. И вот как я должен к нему относиться? Реально, ребята, как я должен к нему относиться? Когда я вам рассказал про... Не, ну, у человека есть своя позиция наконт того, что звание Героя Украины повинно присвоиваться не по, социальным уплыве этого человека, не по тым, колькі петыцыяў будзе, колькі подпісаў под петыцыяй будзе сабрана, ці просто, ну, карацей, гэта не павінна быць кан'юнктурнае рашэнне, яно павінна абапірацца на меркаванне вайсковых у першую чаргу пра тое, хто сапраўды варты такой узнагароды. Ну, у чым праблема? Ну, сапраўды раздаваць каму папала званне Героя Украіны досыць дзіўная практыка. Вось гэта вось як быў скандал нядаўна, якому мы прысвячалі не адну гадзіну стрымоў з гэтымі ордэнамі Белага Арла. Ну, по-моему, ёсць праблемка таксама некаторая ў тым, што ордэн Белага Арла, ён даецца, любому сустрэчнаму проста. Вось прыходзіць да ўлады нейкая новая група ва ўкраіне, і кожнаму, з офісу прэзідэнта выдаецца гэтая узнагарода Белага Арла. Такім чынам губляецца ўся элітарнасць. Ну і як бы потым людзі, яны адпаведна не цэняць гэтую узнагароду, і ўсе прэзідэнты ўкраіны вярнулі, ну, з тых, што яшчэ жывуць, вярнулі гэтую узнагароду назад, таму што яны не прыдавалі ёй ніякага высокага значэння. Ну, тое ж самае можа адбыцца, калі яшчэ не адбылося са званнем Героя Украіны. У чым праблема-то ў гэтай пазіцыі? Ужика, что с нуля сделали подразделение. Кстати, школы зенитных дронов до сих пор нету. То есть люди сами учатся, сами их конструируют, собирают и на боевых используют. Да, где-то месяц они, наверное, там что-то даже взлететь не могли. Ну, это уже надо разговаривать с ребятами, которые с Ужиком служили, и, может быть, сделаем интервью когда-нибудь. Вот. Суть в чем? Командование оценило Ужа именно так. Жена травмирована, и он даже не пытается личную жизнь там свою... Пачакайце, прэтэнзія была да таго, што яму, вось этому Ужику, прызналі званне Героя Украины. Да, найти там кого-то. Для нее это невосполнимая потеря, и она пытается сделать хоть что-то. Потому что там с контексту было неясно. Но Гена решил наговномутить тут. Я так полагаю, его аудитория его поддерживает. А я нет. А для меня это мерзко и подло. И я с этим не согласен. Поэтому, смотрите, я по помойкам Гены, я в принципе... Шалом, привитание. Это не лажу. И не хочу, мне это не надо. Но если там посмотреть, то я так полагаю, там вот такое. Я ни в коем разе не пытаюсь... Чал, спыняй свой поток хуйні ў чаце. Иначе я тебя забаню. Вось зворот да человека с никнеймом Мефисто. Преуменьшить подвиги настоящие. Но вы знаете, с такими методами... Чаму ён по-расейску пиздец пачаў? Адматай стрым. Гена забараніў сваім пиздаком ганьбіць беларускую мову? Не. Говномудством, унижениями, покаятельными ублюдочными видео. Да и гестапо носило форму, и НКВД носило форму, заградотряды носили форму. И вот эти ребята носят форму.
Поэтому как-то у меня в голове не укладывается. Но раз Гена позволил на моем канале выложить вот это видео, то давайте пообсуждаем, раз уже это вынесли на... Да, по-моему, мы и так абмяркоўваем ужо 2 гадзіны амаль што. Громадское обмеркование, как это на русском, гражданское обсуждение. Абшчэственнае. Вот. Наверное, тут я про Гену не буду больше уже вспоминать. Есть еще одно видео. Это уже от Дениса Иосифовича. Потому что, ну, я его включу, потому что по нем тоже есть как бы вопросы, я так понимаю, ко мне. Вот, у многих разных людей. И, ну, я отмалчиваю. Вопрос, Маргина, следишь за судьбой Надеждина? Так, просто штодзённа. Вяду дзённік ягонай дзейнасці. З гэтага і слыну. Не буду, если... Да я открыт всегда. Что комментарий... Борис Надеждин, гэта моя надежда. И что в личку пишите. Можно нават сказать Наташка. Ну и самое еще, будем так сказать, прокомментую по этому Лахвичу. Я на что хотел обратить внимание сразу. Смех, радость. Человеку нравится то, что он сделал. Ось, сябры, за слово треба отказывать. Ось, Лахвичу это настигло. Ему вельми повезло, что он еще не попался нам. Потому что я, например, мы працевали на поражение. Ось, такими дёблями размовы ніякай не может быть. Я ще раз нагадываю. Я осуджаю гвалт, я осуджаю гвалт за словы у интернете. Что Лахвич не является никаким воином. Ось, я был на задаче, мы были так там, конкретно, можно сказать, ну не аду, но в Шаталине. Ось. И я ведаю шмат хлопцев, вот у чергу даже статики хотели бы Лахвичу предъявить за его поганый язык. Ось, пляву згляну з усіх на поранених хлопців, тих, хто ноги згубив, руки згубив. Тут немножко подробнее, потому что это серьезная предъява. Если это все-таки к тому, что я уже говорил, да, контуженные головы, что вы несете, ребят, никого обидеть не хотел, это эмоции, и реально друг другу надо помогать. Если есть доказательная база про то, что Жерар коррупционер, несите ее в суд. А просто вот так вот гавкать на человека, который сидит под следствием, это подло. Ну, хотя, как я понял, что тут честью и не пахнет. Сплошная подлость. Каких людей я гнобил без рук, без ног. Ну, Денис, давай вот серьезно. Пускай напишут, может, сами, ну, если они существуют, если они есть. Мое отношение к тебе, оно поменялось после вот этого инцидента. Когда ты мне писал, угрожал, я понимаю, пошкодженный, стрессы, все дела. Да хрен с ним. Ну, блин, мы все-таки побратимы. Я с тобой интервью делал. Это я настоял, чтобы оно было. Потому что в тех задачах, в которых ты участвуешь, страшных, тяжелых, ты мог бы не вернуться. И такие люди, они должны войти в историю. У меня огромное уважение к тебе. Я не понимаю, что произошло. Вот реально не понимаю, почему ты меня начал так гнобить и ненавидеть искренне. Убил вельми шмат поранених, про їх не всім відомо, але яны ёсць, наші беларусікі. І усіх отак от хуєсосить рано чи поздно може привести отказність. Я, наприклад, не дозволю ображати моїх хлопців, які со мною ходять на задачі і бачать смерть кожен день. Какому-то жирному хуеплету, який ні разу не був на нуле, тому що Лахвич на нуле не був, і він за весь час війни не забив ні одного окупанта. І вот... Не могу не отреагировать. Да был я на нуле, мы вместе ходили в Лозовое, да и в серой зоне как бы это тоже нулем считается. Много задач у меня было в ПЗРК. Может, не распространялся сильно, потому что мы ничего не сбили. Да, КПД 0, но это не минус. По крайней мере, мы туда ушли и вернулись все. Без ранений, без смертей. Это уже неплохо. А то, что ничего не сбили, я рядовой солдат, я не планирую задачу, где мы должны находиться. Вот, поэтому, если там ничего не летало, или пролетало там раз в неделю, и мы не успевали просто свестись, то я не думаю, что я виноват. Вот. Ну ладно. Не воин для тебя и не воин, как бы, да, с автомата русский. Знову ж таки, для мяне слова Лахвіча супраць слова Урбановича. Хто з іх мае рацыю? У маім выпадку вырашае выключна мой асабісты стасунак да Лахвіча, да Урбановича і да Гены.
не расстреливал. Таму што ўсю гэтую херню пра тое, хто ў каго страляў, хто каго збіваў, хто быў на нулі, хто не быў на нулі, я праверыць ніяк не магу. Вось, магу толькі даверыцца сваім асабістым стасункам з гэтымі людзьмі. Ну, то бок, з Лахвічам у мяне асабістых стасункаў няма, з Урбановічам таксама, а Гена мне неаднаразова дапамагаў, так скажам, медыйна. Таму, калі гаворка ідзе пра слова супраць слова, слова Гены для мяне важыць нашмат больш. В штурмах не участвовал. За всех подрозділів гнали з санами. Адпаведна, я просто хачу дачакацца якой-небудзь падрабязнай інфы ад супрацьлеглага боку. Вось, то бок, ад Урбановіча і ад Гены па гэтым пытанні. Каб разабрацца, хто каго як абразіў, хто ў чым вінаваты, у каго да каго якія прэтэнзіі. Я у вайсковых справах не спецыяліст, я не паглыблены ва ўнутраную кухню, я канчатковага нейкага меркавання сябе выдаць не магу. Я магу толькі ацаніць вось адну версію, другую версію. Ну, дарэчы, версіі Гены і Урбановіча пакуль што няма, таму як бы толькі адну версію мы сёння пачулі, ну і працягваем чуць. На аснове гэтай версіі меркавання сфармуляваць нельга. Дисциплинованы, заўсёды ў долгах, заўсёды праблемны. Вось. А это козыряние, что он там 10 выступил там с этими какими-то там своими политичными замашками, ну это ничего не бавить. Вось. Тому як бы ему повезло, что он попался одному из вояров, и тот с ним разобрался. Если бы попался к там, было бы зусім по-іншаму. Ну и, конечно ж, мужик, ну калі ты воин... Ну вось, то бок, па словах Урбановіча, зноў ж таки, ён наогул не прысутнічаў пры гэтых разборках, а Лахвіч сцвярджае, што ён яго здымаў на камеру. Як мінімум у гэтай справе я схільны верыць Урбановічу, а не Лахвічу. Просто таму, што пра Урбановіча добра выказваўся Гена, а слова Гены для мяне важыць больш, чым слова Лахвіча. Выбачайце. Ты как бы поголился, и ты сразу обдырстался. Ну, чувак, як ты собрался воевать? Коли на тебе выйдя ворог, ты решил плен возьмешь, сдасися. Тому я бы всех вот этих вот гусей и всех, кто там дроится, ну, а тут какой-то жирный толстый хрен решил тут всех посварить, приехать интриг наробить. Запомните, у Лахвича есть другое життя, про якое вы не ведаете, а мы ведаем. И коли про его доведаетесь, то уголовные справы пойдут не на нас, а пойдут на него, бо там вельмі тяжкие артыкулы. Ну, вось хацелася б даведацца, таму што Лахвіч, ён свой вялікі ход зрабіў. Тут на відосе 1800 праглядаў і будзе яшчэ больш. То бок, па маім меркаванні, тут 104 каментары, тут у каментарах вось Шабуха адзначыўся. Я так разумею, іншыя вайсковыя таксама бачыў, вось это Беспалаў адзначыўся. Тут шмат, карацей, асобаў таксама вядомых, якія будуць у тым ліку гэтую ўсю тэму распаўсюджваць менавіта ў святле, у якім гэта прадставіў Лахвіч. Таму разумным рашэннем было б з боку Гены, з боку Урбановіча зрабіць нешта падобнае з разборам гэтага відэа і сітуацыі наогул, калі у іх ёсць на гэты час, вядома. Ну, узгадали Куся, а также Хелен Минская, Север, те люди, якія пагалілись у знак солидарности со мной. Я великий дякую выказываю. Да, можно тут на белорусском. Я очень благодарен за это. Я скажу так, что Денис говорит неправду. Я пытаюсь как-то мягко это... Цікава, як перакладчык пераклаў фрагмент з «Вялікі дзякуй». Ці ён распазнаў беларускую мову? Kusha to Helen, Minsk, North. People have waited. They've had enough. A sign of solidarity with me. Thank you. You can express your gratitude. Реально распазнала. Thank you. Thank you very much.
Маеш на ўвазе, каб Гена з ваўкалакам зрабілі рэакт на гэтае відэа? Так, вось гэта было пахуительна, каб яны подрубілі стрым, сядзелі б вось так удваіх і каментавалі відос Лахвіча. Вось гэта была б пушка, блядь, бомба нахуй. Да пагалення разам. Так. Можно тут на белорусском. Я очень благодарен за это. Я хочу рэальна, каб Гена стварыў свой канал, Урбанович стварыў свой канал, і каб яны перыядычна стрымілі і рэакцілі відосы. Заданатьце ім, карацей, на прагляд відосу Лахвіча, хай яны яго адкаментуюць. Я скажу так, что Денис говорит неправду. Я пытаюсь как-то мягко это лавировать. Но это очень тяжело. Вот. И Лахвич живет двойное житье, двойную жизнь, и Лахвич дискредитирует снова. Мы слышим, что Боярский рух, как по мне, ребят, так вы вот такими действиями просто сталкиваете лбами людей. Те, которые работают в тыловых службах, ну, может, не так близко к нулю, и типа вы их гнобите за то, что они... Цікава, яны б гулялі ў Хверму. Да, я думаю, что Гена гэта чалавек з добрым пачуццём гумару, і ён бы мог. Такие крутые, как вы. Так вот, это сталкивание лбами, кому это выгодно. Вот, по криминальным артикулам... Лавировали, да, не вылавировали. Это серьезное заявление, Денис. Ты авторитетный человек, а может уже нет. Ну, менавіта праз тое, што гэта аўтарытэтны чалавек у адрозненні ад Лахвіча, ягоныя словы ўспрымаюцца, ну, не тое, каб праўда ў апошняй інстанцыі, але як вельмі добра падмацаваны, і цалкам верагодна, што ягонае меркаванне адпавядае рэчаіснасці. І людзі, якія не разбіраюцца ў тэме, яны будуць схільныя паслухаць Урбановича. Хаця, вядома, у Лахвіча аўдыторыі проста больш. Магчыма, гэта згуляе сваю ролю. І менавіта таму я раю проста як медыядзеяч, які нешта ў гэтым разумее, у тым, як працуе медыйка. Раю Гене і Урбановичу запісаць адказнае відэа, у сэнсе у адказ. Непонятно, потому что... Не ў сэнсе, што відэа павінна быць за нешта адказнае, а ну вы зразумелі. Сплошное вранье. Я тебе предлагаю в течение недели доказать хоть один. То есть ты говоришь, их много, докажи хоть один. Вот. Ну, чаму б і не? На твоем языке я тебе... Калі відос выйшаў? 16 ліпеня, сёння 17, то бок чаму б і не? Скажу так, ты толкаешь фуфло. Если ты не доказываешь, то что мешает как бы называть тебя фуфлогоном? Не в обиду, но ты начал эту войну со мной. Я, знаете, посетил курсы шляхтица Геннадия по... как должен себя вести мужчина. Курсы по пикапу? Слова свои там отвечать, да? Но почему-то шляхтиц Геннадий дает... А что за курс? Гена сапраўды прадае курсы по тым, як быць мужчынай і шляхціцам? Блять, вось это круто. Петрухин... Так само так хочу. Интервью и говорит, да все ж хорошо, криминала нет. Да нет, есть. А Петрухин, ну, извините. Не, ну крымінал можа сцвердзіць толькі суддзя. Калі ты хочаш у такіх тэрмінах весці гутарку, то, ну, калі ласка, паспрабуй звярнуцца ў суд і адстаяць сваю пазіцыю там. Очень на помойку похоже. Зная мой контакт, он мне даже не позвонил, не уточнил. Ну, то есть, как можно выслушивать одну сторону? Вот. Поэтому, Денис, ты записал это видео через 2 или... Ну, Пятрухін, дарэчы, можаш таксама запрасіць Лахвіча, чаму б і не. То бок на фоне рознага кшталту іншых гасцёў, да якіх ты ставішся крытычна, я не думаю, што Лахвіч будзе моцна выбівацца.
Запрасі яго таксама, хай дасць інтэрв'ю. Можаш зладзіць дэбаты паміж Лахвічам і Генай. А судзіць будзе Урбанович. Лахвіч же сказаў, што ён аўтарытэтная фігура. Дзе спасылка? У мяне ёсць некалькі сотняў талераў. Спасылка на што? 3 дня после инцидента. Каб запісацца на курсы Гены, ну гэта хутчэй за ўсё на ягоным канале. Трэба шукаць. Я не ў курсе быў пра гэтыя курсы. Да, у меня была такая травма, я не спал, ну реально, я думал, за что, как? Ну, понимаете, вот сейчас, да, я улыбаюсь, потому что это психика нарушена уже, блядь. Ну, просто, когда готовишь себя к войне, ну, исходишь из того, что ты живешь одним днем. Да, может быть, блядь, плен, который, как бы, видишь, какими ребята оттуда возвращаются. И ты видишь, блин, вот это, да. Когда тебя пытают, говорят, чувак, мы тебя изнасилуем за то, что ты там что-то сказал. Знаете, если бы была честь, да, достоинство, гонор, там, вот это вот шляхте, Гена бы, наверное, позвонил, мы встретились. Мог бы даже подраться со мной. Да, там, не знаю, он в ММА участвует, я не думаю, что я там... Блин, таксама добрая ідэя, чаму б не зладзіць бой паміж Генай і Лахвічам. Он бы мог даже избить меня. Або паміж Урбановичам і Лахвічам. Все ж таки Гена, ён, не ведаю, ці гэта добрае акрэсленне, вайсковы інвалід, у яго паловы ступні няма. Таму з Урбановичам чаму б і не. Наколькі я ведаю, у Урбановича такіх траўмаў няма. Хаця я таксама магу памыляцца, я не сачу так пільна. Так по-мужски, так по-человечески. А вот это вы сами знаете, что. Не, ну я в прынцыпе згодны, што гэта не самая лепшая опцыя вырашэння канфліктаў. Іншая справа ў тым, што, ну, ці ў прынцыпе рэчы, пра якія Лахвіч распавядае, мелі месца. Пра гэта хацелася б паслухаць, уласна кажучы, той самы другі бок канфлікту. Знаете, мне очень тяжело, видео очень затянулось. Я, ось, то бок людзі, якія думаюць, што я тут буду бараніць так званыя паняцці, адказвай за словы, блядь, трэба за ўсё адказваць. Я ў рот ебаў, я ў сваім жыцці адказваць за словы ніколі не хацеў, не хачу. І лічу, што гэта, блядь, зонаўскія паняцці. Такія стасункі паміж ваярамі быць не павінны ў ідэале. І ў прынцыпе паміж людзьмі. Адказваць за словы трэба словамі, то бок ты павінен заўсёды быць у стане адстаяць сваю пазіцыю. А калі пад адказнасцю за словамі мы разумеем, блядь, за тое, што ты кажаш у інтэрнэце, да цябе будуць прыязджаць людзі і цябе піздзіць, ну, як бы, прабачце, такім метадам вы ў маёй асобе прыхільніка не знойдзеце, канешне. Где-то, может, что-то я забыл сказать. Я скажу последнее. Обратите внимание, кому это выгодно. Обратите внимание на то, что нас сталкивают. КГБ работает. Реально КГБ работает. Это старая школа, серьезная, которая вот такими действиями... То бок, Гена, цяпер яшчэ КДБшник. Уничтожает просто личность. Ці Урбанович. И я думаю, что вот этой политикой, которой я начал заниматься, Вильнюс, Брюссель, когда меня услышали, когда сейчас готовится еще... Видный политик Лахвич, вельми сур'ёзна усімі ўспрымаецца. А я еще успеваю воевать. То просто может... Блин, як ён усё гэта паспявае? Диву просто даешься. Быть была команда, а пора его зашкварить, пора его на место поставить, что-то он очень много говорит. Не могу сказать с уважением к этим людям. Но те, кто меня поддерживают, я безмерно благодарен. Все, буду заканчивать. Для меня это пока еще тяжело. Все будет хорошо. Все будет хорошо, ребята. До перемоги разом. Живе Беларусь. Слава Украине. Осуджаю.
прошу прощения, накрыли эмоции. Забыл сказать одну вещь. Когда меня прессовали, забрали у меня телефон, поскачивали переписки мои, и вот отсюда увидели где-то там двойное житё, двойную жизнь мою, да. Криминала там нет, вот, я в этом уверен. Подлинненько, вот в манере подонков. Поэтому я бы, знаете, наверное, на этом видео уже и закончил, да, потому что политики много, задач много, новые командировки ждут, вот. Но я буду отвечать. Я буду отвечать по мере поступления каких-то там нюансов. Вот. Всегда открыт. Пожалуйста, пишите, что думаете. Не имею права попросить, чтобы поширили это видео, потому что... Да чаму бы не? Когда у меня вот отжали телефон, там есть целый список людей, к которым, ну, как мне сказали, они будут следующие. Настя Север, Кусь, Ольга Зазулинская, два побратима, я им в личку напишу, потому что, ну, мало ли прячут лица. Если что, я напишу в личку. Вот. Ну, то есть ОПГ думают, что они будут наказывать всех неугодных. Лозунг простой: кто не с нами, тот под нами. Ну, посмотрим, посмотрим. Мы же попробуем решить все по суду, по справедливости, если суды вообще в Украине работают. Вот. Поэтому я думаю... Не, ну калі суды ва ўкраіне не працуюць, то навошта ў прынцыпе прыпісваць дзеянням Гены і Урбановича крымінальны статус? Тады не можа весціся гаворка пра ніякія злачынствы, тым больш там канкрэтна крымінальныя. Крыніца права — гэта дзяржава, міжнароднае права працуе хуёва. На яго ты спадзявацца можаш толькі калі ў Польшчу з'едзеш. А ва ўкраіне, ну, калі яны не працуюць, то нахуй у прынцыпе спасылацца на нейкі закон, а калі яны працуюць, то, ну, ідзі ў суд сапраўды, паспрабуй там давесці сваю пазіцыю. Получится. І яшчэ раз дзякую всім за падтрымку. Да перамогі разам. Так, ну що, дякую всім за падтрымку. Паглядзелі мы гэтае відэо. Ну, што я магу сказаць? Сітуацыя неадназначная. Але фактаў ніякіх мы не пабачылі. Гэта слова Лахвіча супраць словаў Урбановича і Гены. Ну і адпаведна я больш схільны верыць Гені і Урбановичу з невялічкай агаворкай, што я ў прынцыпе такія метады вырашэння канфліктаў асуджаю. Вось. То бок калі яго менавіта за словы прыцягнулі, я гэта асуджаю. Калі там былі нейкія канкрэтныя не падабаючыя амаральныя практыкі з боку Лахвіча, то хацелася б іх пабачыць у агульным доступе. Вось. Неяк так. Не ведаю, што яшчэ сказаць. Мабыць, у вас знайшліся якія-небудзь дадатковыя каментары. Можаце напісаць іх у чаце. У нас яшчэ ёсць гадзінка стрыму. Можам або з вамі папіздзець, або пайсці далей глядзець відосы. У нас другая чарга цалкам пустая. То бок, калі хтосьці хоча зараз нешта паставіць, у вас ёсць шанец па другой чарзе замовіць. Спасылкі на донаты знаходзяцца ў апісанні стрыму. Або пойдзем глядзець першую. Там, дарэчы, у першай чарзе, наколькі я памятаю, акурат інтэрв'ю з Урбановичам на канале Серый Кот.
Але яно, по-моему, старое ўжо. То бок там не будзе ніякай інфы пра Лахвіча, мы яго амаль што даглядзелі цалкам. Там 5 хвилинов засталося. Лахвич типа против Тихановской, но при этом лайкал у себя в комментах сообщения Беспалова. Не, ну, одно другому не суперечить. Вот вам и двойная жизнь. Не, ну, блядь, калі галоўная прэтэнзія да Лахвіча заключаецца ў тым, што ён там некія каментары лайкаў, то гэта хуёвая крытыка. Я спадзяюся, гэта не маецца на ўвазе пад другім жыццём, пра якое казаў Урбанович. Рабам гонар, шляхце жах. Асуджаю. Можете выказваць свае меркаванне, хто мае рацыю у гэтай сітуацыі. Я акурат за тое, каб канфлікты паміж вайсковымі выходзілі у сеціва, калі яны настолькі гарачымі становяцца, каб людзі гэта абмяркоўвалі, каб гэта не замяталася пад дыван. Гэта важна. Гэта важная частка палітычнага дыскурсу. Таму што факт замятання пад дыван людзі бачаць, і адпаведна вынікае з гэтага недавер да добраахвотніцкіх структураў. Пишите свои меркаванні. Петрухин пригласил Лахвича, он согласился. Вось. А калі гэта было? Гэта атрымліваецца нядаўна. Я просто не сачу, зноў ж таки, так ужо пільна за каналам Петрухина. Во, піша ён сапраўды. Сябры запрасіў Александра Лахвича на ЭТР. Ён даў дабро, але трэба удакладніць дату і час. Вось, чакаем контенту. Можете таксама потым замовіць. Чаму б і не? Чаму б і не? Так, давайте я пакуль што відосик поставлю наступны. Так, гэта у нас першая чарга будзе. Ністы і маскалі. І... Так, секунду. Які там тайм-код у нас? 46:40 і до конца. 46:40 і до конца. Вось гэта відос з каналу Серый Кот. Ён 3 месяцы таму выйшаў, таму, вядома, тут ніякага каментару па справе Лахвіча не будзе. Так, ну нам тут засталося даглядзець 5 хвілінаў, літаральна, нават менш. Что планируют на август Демсилы? Не слежу за ними. Мне похуй. Я не сашу за Демсилами. Мне поебать. С Тихановской, об чем здесь можно домовиться? Это смешно просто. А, я забыл сказать так. Видос каналу Серый Кот Нью называется «Калі як вызволим Беларусь. Размова с Дянисом Урбановичем». Мы это видео доглядаем. Латушку, так Латушка стучит там, он сразу: алло, Александру Григорьевичу, передайте, я тут это, в Координационную раду сейчас замучу, и все. Ну, эти люди ничего не могут зрабить, и поуплывать они ни на что не поуплывают, як и политвязни. Всех выпустили, потому что домовилась Америка, и Тихановская тут, ну, ни при каких делах. Дякуючи там Дональду Трампу, там, Джону Кеуну, или як его, я не пам'ятаю. Коулу. Яны приехали, признали Лукашенку, они ж назвали, мы поспілкувались с лидером Беларуси Александром Лукашенко, нам было приемно працевать с его командой. Так они уже признали его, можно сказать, и с ним домовились. Так, яны не толькі это сказали. Ты ведаеш, што калі вось пачалася гэтая мітусня, усе пачалі казаць, што яны там вызваляюць палітвязней на прамой сувязі з Дональдом Трампом. І тады Джон Коул напісаў, што вызваленне палітвязней гэта праца прэзідэнта США Дональда Трампа, яго адміністрацыі і мая. І ніхто астатні да гэтага дачынення не мае. Ну і Лукашенко з таго боку. І
і ці Ну, падабаецца гэта- гэта так. каму, не падабаецца гэта каму. Ну, Джону калі Коуну падараваў 2 мяшкі бульбы і 7 кілаграмаў сала. Не бачыў? Каму Кім Чен Ыну? Я Не-не-не, бачыў, калі ён Коуну. быў у паўночнай Карэі, там ён прывёз канфеткі нейкія, там яшчэ там штосьці, аўтамат прывёз. Ну, кажуць, Я даже не ведаў, што аўтамат в там Беларусі зброю робяць. Я нават не ведаў, што ў паўночнай Карэі прадукуюць цукеркі. Ось. Ну, Ну, ён Я казаў, думаў, там людзі не ведаюць, што такое цукар. што это беларуская вытворчасць. Аўтамат. Перароблены аўтамат Калашнікова, там нейкі З сучасны. Калашнікова. Так, сучасны нейкіх, але вось пачалі пісаць у навінах у ўсіх, што гэта там аўтамат узроўня там пачатку 90. Ну вось тое, што там зроблена, што гэта не сучасны. І таму што ну Кім Чен Ын гэта ведае, што ён разбіраецца ў зброі і ён так вось на гэта паглядзеў, а Кім Чен Ын яму падараваў урну, такую урну вышытую з яго партрэтам. Калі я на гэта паглядзеў, то разумееш, вось у гэтую урну яго прах сыпець і развеяць над Дніпром. Вось так я сказаў. Ну быў эфір на Белсаце, нават запрасілі на Белсат, вось там разважалі на вось гэтыя падзеі. І я кажу, што у яго не будзе маўзалея. Там пра маўзалей пачалі казаць, што вось у Карэі ён бачыў. У яго не будзе маўзалея, там Ну, я б паспрачаўся яшчэ на будзеш гэтую тэму. шмат вандалізму. Таму яго Які вандалізм, блядь. Калі адбудзецца транзіт улады наступнаму пакаленню Лукашэнкаў, вандалізму ніякага не адбудзецца. І маўзалей сапраўды пабудуюць дзе-небудзь у палацы прэзідэнта ці там, на Кастрычніцкай плошчы ці на плошчы Незалежнасці. паліць і прах развеяць над Дніпром вось у гэтай урне. Ну, Тока вось калі гэта будзе, мы не ведаем. Таму я і кажу, што дыктатура Лукашэнкіна добра стаіць і пашатаць яго. Там я просто не Усё разумею. марадзёрства ў Рэспубліцы Беларусь яно забяспечваецца працаўнікамі спецслужбаў. Асабліва там, калі справа тычыцца могілак на польскіх, ну, карацей, польскіх могілак на тэрыторыі заходняй Беларусі. Разумею тых беларусаў, якія думаюць, што, напрыклад, той жа офіс там ці хтосьці сламае рэжым Лукашенко. Я вось не магу зразумець, как это магчыма. Это немагчыма практычна. Да Я ніхто яго не зламае, будзе стаяць. не абараняю Лукашенко там штосьці. Я кажу, это реально сапраўды, што Беларусь можна толькі вярнуць вайсковым метадам. Іншых метадаў няма. Таму што і Рашка мешаецца, а яшчэ круто будзе, калі украінцы змогуць перамагчы Крэмль і аслабіць Рашку до такой ступені, што якобы ўжо там Лукашэнкінай апоры ніякай не будзе. Вось тады яшчэ ёсць нейкая магчымасць. Опять же, это упираецца ўсё ў вайну. Вайна вельмі шмат вырашае. Если Рашка проиграет, это на палітычным поле шмат чаго зменіцца. Вось. І крычаць там седзе ў Польшчы, это не наша вайна, таму, на жаль, тыя людзі памыляюцца. Якраз таки яна наша. Так, Вось. трэба гісторыю Это якраз вучыць. такі- Калі мы пабачым, што было там руска-японская вайна ў пачатку 20-го стагоддзя, ці першая сусветная вайна, калі там шлі у пачатку з патрыятызмам, там 14-й год, там 15-й, мы там пераможам, за братоў нашых сербаў пойдзем. А потым, калі вось пачалі немцы наступаць, калі бежанцы вось гэтыя пашлі на ўсход, пачаліся браджэнні. Таксама, што кадравыя афіцэры вельмі шмат загінула, пачалі набіраць з народа, а там рэвалюцыйны настрой, там вельмі шмат сацыялістаў было, і гэта пайшло агітацыя ў вайсках, і ты ведаеш, чым гэта ўсё скончылася. Так, таму вось ўжо хай беларусы вырашаюць, як нам далей рухацца, як нам там далей жыць, все-таки неяк прывыкаць к эміграцыі, будаваць нейкія там дыаспоры, ўжо атаптавацца ў іншых краінах, ці все-таки штосьці прадпрынимаць. Но адразу кажу, што без ахвяра, трэба ж, каб свабоду атрымаць, трэба чымсьці ахвяраваць, так нічога не атрымаецца. Таму далучаюцца хай да нас беларускі добравольчы корпус, прыходзіць, будзем вучыцца, будзем ваяваць. Прыйдзе той час, калі штосьці как-то зойдзем. Ужо больш гадзіны мы размаўляем, таму ж вось на гэтай добрай ноце патрэбна закончыць усё, і таму вось жыве Беларусь і слава Ўкраіне. Жыве, героям слава. Паглядзелі мы гэтае відэа. Тэкст. Трэба яго выкрэсліць з чаргі. Не по темі. Як ставишся до Василя Калача з каналу «Будьмо білорусами» та Белсат History?
Ну, на Белсат History перыядычна былі цікавыя перадачы, хаця, па-мойму, зараз яны займаюцца тым, што здымаюць некае крынжовае шоу пра гісторыю з катамі. То бок, ну, гэта пиздец. Я такое не гляджу. Гэта як глядзець «Загляне сонца» пра бабарыку, які з'яўляецца рэінкарнацыяй з Кірмунта. Там прыкладна такі ўзровень. А вось хто такі Васіль Калач? Давайте загуглім. Я ведаю яго. Ну, ў прынцыпе, стаўлюся добра. Мне падабалася... Я, канешне, не ўсё аглядзеў з гэтай серыі відосаў, але ў яго ёсць добрая серыя відэа на канале «Будзьма беларусамі» пра шляхту. І, па-мойму, гэта, ну, галоўнае, што на гэтым канале можна і трэба глядзець, бо шляхецкі акцэнт, ён самае важнае у гістарычных арыентырах, у прынцыпе, на Вялікае княства Літоўскае. То бок, я рады, што паступова дыскурс, прынамсі на гістарычным нейкім узроўні, гістарычна-навукова-папулярным такім узроўні, пераходзіць ад таго, што у нас у ВКЛ была дэмакратыя і фемінізм, таму давайте мы зараз пабудуем дэмакратыю і фемінізм у новай Беларусі будучыні з прэзідэнтам неграм. Як бы трэба ад гэтага пераходзіць да сапраўды важных у рамках Вялікага княства Літоўскага каштоўнасцяў. То бок, вось тых самых каштоўнасцяў, пра якія ў тым ліку вядзецца гаворка ў цыклу відэа. Па-мойму, ён называецца «Сармат» на канале «Будзьма беларусамі». Ось так його цикл про шляхту топ. Згодне. Фух, я вже боявся, що і у нього жінка розповідає про те, як класно було спати з 5 італійцями. Ні. А хто ягоная жонка, я не ведаю. Воданосова, гэта ж, по-моему, не жонка ягоная. Яна просто таксама вядзе рубрыку, толькі іншую на гэтым канале. По-моему, про трызуб і пагоню, про стасункі Украіны з Беларусю. Єдиний нормальний сармат. Не пизди, блядь. Гэта хутчэй ежа сармат, гэта адзіны абосраны сармат. Усе іншыя сарматы былі топавыя. Не, будзьма беларусамі наогул добры канал. Там ось рубрыкі тыпу «Смаленне вепрука», пра усялякія малавядомыя творы беларускай літаратуры. Я нядаўна там паглядзеў відос пра Кастуся, по-моему, акулу. По-моему, так яго зваць, который напісаў кніжку такую мастацкую на аснове сваёй біяграфіі пра Другую сусветную вайну. Я, праўда, не буду яе чытаць, таму што я пачаў праглядаць, пра што гэтая кніжка, пачаў чытаць уступ у яе, прачытаў пра стасункі з рознымі нацыянальнасцямі, суседзямі Беларусі, прачытаў пра армію краёвую, што там адны падпанкі і бандыты служылі, і, карацей, я вырашыў, што не буду чытаць гэта, што там, блядь, па меркаванні аўтара палякі гэта адвечныя ворагі беларусаў, таму што беларусы гэта сялянскі народ, а палякі гэта паны. Ну, я вырашыў, што, карацей, літаратура для мужика духа, я такое чытаць не хачу. Вось, але так ці іначай ведаць, у прынцыпе, пра існаванне такога твору карысна, і пра яго я пачуў на канале «Будзьма беларусамі». Твор называецца, по-моему, «Замагарныя дарогі». Вось. Так. Ну, я не про конкретну жінку, а про якусь абстрактну, окей. Але ж, бля, яке то відео з котами Масянами крінж, сука. Ну, ты не адзіны чалавек на маім канале, які крынжуе з гэтых катоў. Таму што мне замаўлялі відос пра Балаховіча, здаецца, з катамі, і гэта сапраўды цяжка глядзець. Вельмі цяжка глядзець. Гэта балюча глядзець. Гэта амаль фізычна немагчыма глядзець.
але мы гэта глядзелі, таму што на гэта заданацілі. Не. Карацей, я люблю ўсе наратывы, у тым ліку гістарычныя, мастацкія, якія спасылаюцца на шляхетнасць беларускай гісторыі, а не на бясконцыя крыўды сялянаў да паноў. Адпаведна, мне падабаецца там творчасць, ну, прынамсі, частка творчасці Уладзіміра Караткевіча, мне падабаюцца дарэвалюцыйныя творы беларускай літаратуры, то бок там творы польскамоўных беларускіх літаратараў, там Міцкевіча, Баршчэўскага. Ну, да Богушевіча ў мяне больш прэтэнзіяў, мне не вельмі падабаецца ягоная паэзія, такая палітызаваная у дрэнным сэнсе гэтага слова. Мне падабаецца проза Гарэцкага. Што яшчэ такое узгадаць? Я хейчу Купалу і Коласа. Па-мойму, адзінае, што добрага напісаў Купалу ў сваім жыцці, гэта п'еса тутэйшая. Паэзія ягоная гэта проста лявацкая агітка ад пачатку да канца. Тое ж самае з Якубам Коласам. У Коласа, у прынцыпе, мне нічога не падабаецца. У Васіля Быкова пазнейшага Васіля Быкова цікавыя ёсць творы. То бок, у прынцыпе, мне падабаецца творчасць такога перыяду БНФ, пераасэнсавання нацыянальнай ідэі у антысавецкім кантэксце. Хаця шляхецкасці, канешне, у творах Быкова, па-мойму, ніколі так і не з'явілася. А сучасную беларускую літаратуру я не катырую асабліва. Я ведаю пра Еву Вежнавец, па-мойму, так яе завуць, пра ейнае «Па што ідзеш, воўча». Гэта зноў ж такі працяг вось гэтай купалаўскай традыцыі пра тое, каб апісаць, прыгнечаных і абасраных беларускіх сялянаў, якіх усе ў задніцу ябуць і забівае проста любы сусед, які міма праходзіць выпадкова. Я хейчу, людзі на балоце, усю гэтую хуйню, савецкую літаратуру 20-х, 30-х, і нават... Хаця, пачакайце, людзі на балоце, яны выйшлі ў 60-х, па-мойму. Так, ну, карацей, гэтую хуйню я таксама ў рот ебаў, ранейшую творчасць Быкова я ў рот ебаў, цярпець не магу, Сотнікавых гэтых, усю гэтую хуйню пра Вялікую Отечественную і нямецка-фашысцкіх захопнікаў, ідзіце ў пізду, Я праслухаў нядаўна аўдыёкнігу Сотнікаў, якая лічыцца адной з найлепшых кніжак Быкова. Я, у рот ебаў такую літаратуру. Гэта ж проста шкодна для мыслення чытаць такое. Для мыслення дарослага чалавека, я ўжо не кажу пра дзіцячыя розумы. Гэта хуйня. Трэба чытаць нармальную літаратуру, якая спасылаецца на высокія каштоўнасці, высокую культуру, а не наебаны гной. То бок нават сялянская культура гістарычная, яна нашмат цікавейшая, чым яе вобраз прадстаўлены ў беларускай вось гэтай пакрыўджанай літаратуры. Купалы, Коласа, Быкова часткова і там Мележа і іншых гаўнадаваў савецкіх. Сялянская культура, яна сама па сабе вельмі цікавая. Не цікава чытаць, хуйню пра тое, як гэтыя самыя сяляне былі пакрыўджаныя ўсю гісторыю, як іх паны прыгняталі, і як яны павінны падняцца на паўстанне супраць іх, усталяваць сваю мужыцкую рэспубліку. Вось гэтай хуйні я не цярплю проста, я рыгаю. Я ведаю чалавека, якому падабаюцца тыя каты неіранічна. Гэта твоя мама? В білоруській історії поляків дійсно важко зобразити ворогами. Ця херня про панів поляків та селян білорусів просто не має місця в білоруській історії. Так, ніби це тупа калька з Укрісторії. Насамрэч, і в українській історії гэта не кейс. Про прыгнёт сялянаў злымі панамі. Але ў беларускай гісторыі тым больш.
Тым больш я хейчу спробы на пачатку 20 стагоддзя, там канца 19 пачатку 20 стагоддзя збудаваць гэты беларускі нацыяналістычны антыпольскі міт, у якім усю гісторыю беларусы просто былі пакрыўджаныя, блядь, на паноў. Што не так? Таму што сяляне яны адыгрывалі неверагодна істотную ролю у будаўніцтве дзяржавы ВКЛ з самага яе пачатку і да канца. І уваходзілі ў досыць цікавыя інтэракцыі што з мяшчанствам, што з шляхецкай праслойкай грамадства. Часамі нават літаральна крыжуючыся з прадстаўнікамі шляхты. І шляхецкі гонар не дазваляў пасля гэтага пазбавіцца сваіх дзяцей. Гэта лічылася непрыстойным, калі ты трахнуў сялянку, яна нарадзіла ад цябе дзіця, а ты яго паслаў нахуй. Такое асуджалася у шляхецкай рэспубліцы, што ў ВКЛ, што наогул у Рэчы Паспалітай. Абдрыстаныя апушчаныя бульбашы — гэта краевугольны камень купалы. Гэта краевугольны камень велізарнай колькасці, велізарнай лічбы беларускіх літаратараў. І менавіта гэтых літаратараў усіх панапіхалі ў школьную праграму па беларускай літаратуры. Самыя галоўныя, блядь, пісьменнікі, ну, як пісьменнікі, паэты. Самыя галоўныя паэты у Беларусі нават зараз застаюцца Купала і Колас. Як думаеце, чаму? Чаму Купала і Колас так карысныя для беларускай дзяржаўнай прапаганды і дзяржаўнай сістэмы адукацыі нават цяпер? Караткевіча творы выключаюцца са школьнай праграмы, Быкаў застаецца нібыта, але зноў ж такі Быкаў ранейшы, калі ён пісаў пра Вялікую Отечественную. Бо вони камуністы. Менавіта, што яны камуністы і ў шырокім сэнсе яны левакі. Вось. Таму што наколькі сапраўды Янка Купала і Колас былі камуністамі, гэта яшчэ пытанне. Яны дакладна былі левакамі і да таго ж яны былі апартуністамі. То бок у той момант, калі ўсіх іхніх сяброў і таварышаў па вось гэтых самых пісьменніцкіх саюзах расстрэльвалі ў турмах і дасылалі на салоўкі працаваць, яны ахуіцельна уладкаваліся ў савецкай сістэме і зараблялі грошы на прасавецкіх творах. То бок, найяскравейшыя прыклады гэта паэзія Купалы і Коласа, якая ўсхваляе сталінскую канстытуцыю. Гэта проста ганебна чытаць. Я лічу, што ў прынцыпе сучасная нейкая літаратарская праслойка беларускай там эміграцыі павінна асудзіць публічна гэтую частку беларускай творчасці і не намагацца яе неяк, блядь, убудаваць у наш пантэон. Трэба апартуністаў усіх выпіздзіць, знайсці там якія-небудзь добрыя, вартыя ўвагі творы з іхняй ранейшай творчасці, як я ўжо прыгадваў, тутэйшых Купалы, і ўсё астатнюю аклейміць савецкай прапагандай, якой яна і з'яўлялася заўсёды і з'яўляецца цяпер. Нават значная частка твораў Караткевіча, хаця ён у гэтым сэнсе найдалей з усіх здолеў адбегчы ад савецкіх наратываў. І фактычна стварыў беларускую гістарычную прозу. Небо яны культывуюць апушчанасць і абассанасць як гістарычны лёс бульбашоў. У тым ліку, але не толькі. Па-мойму, галоўная прычына іхняй гларыфікацыі ў дзяржаўным наратыве сучасным беларускім заключаецца ў тым, што гэта былі паэты-апартуністы. Гэта былі паэты, якія пайшлі на супрацу з рэжымам савецкім. І гэта добры вобраз для сучаснага ебларусіка, каб ён асабліва не задаваўся. Каб ён быў прыхільны уладзе, якая з'яўляецца нашчадкам таго рэжыму, да якога
свайго часу дастасаваліся Янка Купала і Якуб Колас. Дарэчы, я нядаўна паглядзеў відос, я яго ў Дыскорд дасылаў таксама, пра 9 мітаў аб УПА. І там я пачуў досыць цікавую думку, якая таксама да мяне раней прыходзіла, аб тым, што ва ўкраінскім гістарычным дыскурсе бракуе антырасейскіх дзеячоў. І менавіта гэтым абумоўлена іхняе такое стаўленне да Бандеры, да ОУН і УПА. Бо іншых просто няма, паходу. То бок, у гісторыі Украіны, на жаль, эпізодаў паслядоўнага змагання з Расіяй акурат бракуе. Ну, хіба што там ВКЛ. Хаця вось я не разумею, чаму б не спасылацца на досвед ВКЛ у гэтым сэнсе. У беларусаў праблемы абсалютна ніякай няма, таму што мы заўсёды ўдзельнічалі ва ўсіх антырасійскіх польскіх канфліктах. Там, скажем, войны ўсе былі супольныя. Пасля падзелаў Рэчы Паспалітай паўстанні былі супольныя, там 30-х год. Ну, пачынаючы з Касцюшкі, так, потым 30-х гадоў паўстання, потым 60-е гады. У нас паўстанне 60-х называецца паўстаннем Каліноўскага, у палякаў гэта агулам называецца студнёвым паўстаннем. Ну, таму што паўстанне Каліноўскага было проста эпізодам студнёвага паўстання. Ну і гэтак далей. То бок у нас акурат хапае такіх антырасійскіх дзеячоў. Вось ва ўкраінцаў брак. Ну, гэта я проста так да слову пра тое, ну, што ў тым ліку беларускай культуры хапае цікавых наратываў антысавецкіх і проста несавецкіх. Ва ўкраінскай культуры я не ведаю, як гэта выглядае. Магчыма, спецыялісты ў чаце мне дадуць ведаць, патлумачыць. Tak, poważną część ziemiaństwa polskiego na Białorusi stanowią autochtoni, szlacht miejscowego pochodzenia. Poczuwała się ona do wspólności krwi z ludem miejscowym, a przytem znała jego język, obyczaje. 2. I współczuła przejawiającym się już w drugiej połowie XIX wieku wprawdzie bardzo słabym, ale istotnym odruchom narodowościowym, którego pierwszymi pionerami byli ziemianie polscy. Ну, якби мне гэта тлумачыць не трэба. Беларускі дыскурс, ён натуральна прапольскі, проста гістарычна так склалася. Адзіная прычына, па якой украінскі дыскурс антыпольскі, гэта гісторыя казакоў. Хаця, з майго пункту гледжання, гісторыю казакоў можна прадставіць без аповедаў пра пакрыўджаных украінскіх слэйваў. Таму што, ну, па-мойму, ўсё ж такі казаччына — гэта гісторыя народу ваяра, а не прыгнечаных нейкіх пеўняў. Вось тое, што Хмельніцкі, блядь, прадаўся рашцы, вось гэта праблема, так. З гэтым трэба працаваць неяк. Не ведаю як. Не ведаю як абсолютно. Маргинас, а ты думаешь, ВКЛ было нормальным государством? Ты забыл додать, что там князем обрали сатану. Бля, ебать, дождь хуярить. А я-то думаю, что так душно сегодня? А это дождь. Дождь сегодня повинен был отхуярить. Вы чуете это? Ці вам шумода удавить? Пиздец. Гэта ж дождь, правильно? Гэта не просто дрэвы шумяць. Гамон. Ці было ВКЛ нормальным государством? ВКЛ было охуительным государством.
ВКЛ гэта залаты перыяд гісторыі беларусаў. У рамках ВКЛ сфармаваліся галоўныя каштоўнасці, характэрныя для беларускага народу гістарычна. І ў значнай ступені сфармаваліся асноўныя наратывы сучаснага беларускага нацыяналізму. Ну, калі мы не ўспрымаем пад беларускім нацыяналізмам пасажы беларусіяны, які літаральна цяпер займаецца тым, што каб распаўсюджваць савецкія наратывы пра гісторыю Польшчы і ў тым ліку гісторыі Беларусі. То бок, свае аматары мужыцкай рэспублікі, яны, на жаль, і ў сучасным нацыяналістычным дыскурсе прысутнічаюць. Уласна кажучы, гэта адна з тых прычынаў, чаму я сябе не акрэсліваю як нацыяналіст. Я сейчас в Гродно. Рады за тебе. То бок, як бы застаешься на гістарычна польскіх землях. Гэта правільна. Гэта правільна. Прынамсі духам ты з намі. Беларускі нацыяналізм это Гандлевскі і Фабіан Акінчыц. Не, беларускі сучасны нацыяналізм гэта Зянон Пазняк, перадусім. Ён яго перастварыў, за што яму трэба падзякаваць, таму што Пазняк гэта адзіны чалавек, які ўзяўся за перастварэнне нацыянальнага дыскурсу, які абапіраецца не на левацкую хуйню пра пакрыўджаных сялянаў, а менавіта на шляхецкую гісторыю Беларусі і ў значнай ступені антысавецкую гісторыю Беларусі і антырасейскую гісторыю Беларусі. Таму, Зянон Станіславович, дзякую вам за тое, што вы перастварылі беларускі нацыянальны дыскурс. Таму што да таго, як Пазняк гэтым заняўся, усе там дзеячы БНР, усе дзеячы часоў Другой сусветнай вайны былі ебанымі левакамі. Прабачце мяне, але калі не лічыць якога-небудзь Рамана Скірмунта, якому там некалькі дзён далі пакіраваць БНР, якой нават не існавала, увесь нацыянальны дыскурс беларусаў быў левацкім гаўном. У значнай ступені прасавецкім нават. То бок можна ўзгадаць дзейнасць беларускай дыяспоры ў часы міжваеннай Польшчы і палічыць, колькі там было камуністычнай агентуры з Саўку. Што, беларусы проста усю першую палову 20-го стагоддзя займаліся нахуй прапагандай камунізму і Савецкага Саюзу. І дзейнічалі на ягоную карысць. Это ж пиздец. З гэтым нельга было будаваць незалежную Рэспубліку Беларусь. І Пазняк гэта зразумеў. Дзякуй яму за гэта. Дзякуй яму, што ён аснаваў сваю ідэалогію на кансерватызме, а не на нейкай левацкай хуйце. Што ён аддае там павагу належную дзеячам Рады БНР, і іншым дзеячам, там, Каліноўскаму, не ведаю, розным іншым, Касцюшку таму ж самому, не ўспрымаючы іх як літаральна крыніцу, як літаральна натхненне для палітычнай ідэалогіі сваёй. Таму што палітычная ідэалогія Пазняка, яна максімальна далёкая, што ад дзеячоў БНР, калі не лічыць Скірмунта і паплечнікаў, што ад Кастуся Каліноўскага з ягоным рэзаць шляхту, нават перад дзіцяці шляхецкім у калысцы не павінна спыніцца рука паўстанца. Ідэя Пазняка яны не пра гэта. Ні там Касцюшка нават, хаця Касцюшка ён ўсё ж такі бліжэй хіба да Пазняка, але так ці іначай. Наколькі я магу судзіць, праваднік ідэяў французскай рэвалюцыі на тэрыторыі Польшчы. Тым не менш, герой Злучаных Штатаў Амерыкі, таму улічваючы прыхільнасць зноў ж такі Пазняка да амерыканскіх каштоўнасцяў, можна сказаць, што Касцюшка сапраўды з гістарычных постацяў ён найбліжэйшы Пазняку. З такіх самых вядомых беларусам
з такога пантэона. Таму што я не ведаю, ну я просто не до конца упэўнены, што украінцы свядомыя наконт таго, якіх людзей у прынцыпе прынята ў наш вось нацыянальны пантэон заносіць. То бок, калі у вас гэта Хмельніцкі, там Бандера, Шухевіч, Шевченко, Владимир Солнышко, то у нас гэта трошки іншы набор, трошки з іншых перыядаў, у асноўным да канца там 19 стагоддзя, максімум пачатак 20-го. Гэта там, ну, асноўнае, то бок асноўнае, калі пералічваць самага пачатку беларускай гісторыі, гэта які-небудзь Усяслаў Чарадзей, потым Міндаўг як стваральнік каралеўства літоўскага, Вітаўт які-небудзь, хаця я, напрыклад, нашмат больш схільны лічыць Ягайла цікавейшай і больш, не ведаю, высокай, каштоўнасна асобай у гісторыі, у тым ліку Беларусі, чым Вітаўта, з якім у яго быў канфлікт палітычны. З ВКЛ там які-небудзь Францішак Скарына, Мікола Гусоўскі, радзівілы усялякія, чорныя, рудыя, розныя радзівілы. Потым, не ведаю, там Стэфан Баторы, Тадэуш Касцюшка, ну і потым розныя хутчэй пісьменнікі, чым палітычныя дзеячы, там Міцкевіч Адам, Дунін Марцынкевіч, пазней ужо палітычныя дзеячы такой мадэрновай Беларусі, Каліноўскі, Багушевіч. Ну і пачатак 20-го стагоддзя гэта браты Луцкевічы, у прынцыпе дзеячы БНР. Ну і ўсё, як бы. На гэтым вось менавіта, што гістарычны гістарычна-палітычны пантэон ён скончваецца. І там ужо пазней, толькі ў 90-е гады, міт пра БНФ, пра дэпутатаў незалежнасці БНФ, у тым ліку пра Пазняка. То бок Пазняк ён таксама ўжо сам сябе занес у гэты гістарычны пантэон. Ну, гэта першыя асобы, якія мне ў галаву прыйшлі. Так, самі поляки в першу чергу не тільки вони, справедливості раді, зображають козаків як банди хлопів, що, очевидно, не відповідає дійсності. Ну, не то яка б. То бок, ну, калі почитати якого-небудь Сінкевича, то можна такое ураження сфармувати. Але Сінкевич гэта ўсё ж таки мастацкая літаратура. І калі паслухаць польскіх гісторыкаў, то там я не сказаў бы, што такі наратыў дамінуе. Вось. З іншага боку, не тое, каб украінцы, яны моцна змагаюцца з такімі наратывамі. Гэта мне нагадвае тое, як русня скардзіцца на тое, што іх усе ўспрымаюць саўкамі, блядь, што насамрэч рускія гэта вось тыя самыя рускія, якія былі у расійскай імперыі, а потым у 17-м годзе іхнюю краіну захапілі бальшавікі, і вось нібыта пасля гэтага ўсе злачынствы Савецкага Саюзу яны не павінны прыпісвацца рускім, якія вось зараз сёння існуюць. Але самі рускія, яны не тое, каб супраць таго, каб быць нашчадкамі Саўку і адказваць за злачынствы гэтага самага Саўку. Таму хто я такі, каб з імі спрачацца пра іхні ўласны гістарычны наратыў? Буду лічыць іх саўкамі, буду таксама казаць, глядзіце, Расійская імперыя і Савецкі Саюз гэта адна хуйня, там гістарычная пераемнасць нейкая ёсць. Таму што яны самі так хочуць. Таму што яны самі не змагаюцца з такімі наратывамі. Яны таксама пагалоўна, вось нават які-небудзь Светаў, які лічыць, што нельга раўняць рускіх да савецкіх, будзе казаць, што савецкая культура гэта руская культура і што ад яе нельга было адмаўляцца. Ну, карацей, блядь,
Не трэба даваць лішнія козыры ў рукі сваім апанентам. Вось палякі таксама, магчыма, не хочуць даваць іх вам. Пазняк же искусствовед по образованию. Ну і што? Тое, што ён мастацтвазнаўца па адукацыі не зашкодзіла яму правесці, напрыклад, выкапні на тэрыторыі так званых курапатаў і давесці да шырокага кола чытачоў злачынствы пачатку 20-го стагоддзя у бок беларусаў. То бок ён даследаваў месцы масавага забойства беларусаў як інтэлігенцыі, так і звычайнага сялянскага насельніцтва. Ось, уласна кажучы, тое, што і спрычынілася да пачатку усяго варушняку БНФаўскага, дзве рэчы галоўныя хіба, што гэта Чарнобыль і курапаты. Ну і да абедзвюх гэтых тэмаў пазняк спрычыніўся вельмі моцна. Павук в эфире сейчас. Ну і што? Павук, які павук? Маргінал, ты маеш на увазе? Чаму нам павінна быць не похуй, хто зараз у эфіры? Зянон унікальны чал насамрэч. Ці ты маеш на увазе павука таго, што наш беларускі павук? Зянон унікальны чал насамрэч. Ён літаральна стварыў цэлы наратыў, прытым правы. Я думаю, нават у БНФ большая частка была левакамі лятэнтнымі па поглядах. Я падазраю, што сапраўды так, таму што можна, напрыклад, пачытаць якія-небудзь сучасныя допісы Навумчыка і пераканацца ў тым, што ён, ну, не тое, каб зусім левак, але, ну, такі, як бы, крынжуля перыядычна. Асабліва там у стасунку да Амерыкі. Амерыкі і Трампа, асабліва. Щодо антиросійських діячів, можливо, щось у цьому є. Серед таких виразних антиросійських постатей у масовій свідомості хіба Мазепа. Блін, а я нешта чув, што Мазепа ён таксама нешта быў нейкі не зусім ужо антырасійскі. Хаця я не ебу, в прынцыпе, нічога пра Мазепу. Я не разумею, чаму так мала, такое малае месца у гістарычнай памяці Украіны займае Петлюра. У чым праблема з Петлюрай-то? У вас ёсць нейкія прэтэнзіі да Петлюры сур'ёзныя, настолькі, што вы ігнаруеце фактычна ягоную наяўнасць у вашай гісторыі. Ці што, якая была асноўная прычына пазбаўлення Петлюры ў гістарычным наратыве Украіны? Таму што, па маіх уражаннях, Петлюры няма, блядь, ва ўкраінскім гістарычным дыскурсе. Ён проста адсутнічае. Ён ёсць толькі, блядь, у польскім дыскурсе, тыпу супрацы з украінцамі. А украінцы забілі хуй. Политическая идеология Поздняка близка к Луцевичу Антону. Я не шару за идеологию Луцевича Антона. Блять, хіба Луцевич не выступал за, блять, советскую политику, ну, про советскую политику? Удакладні, калі ласка. Ва ўсялякім разе так шырока ніхто нацыянальную беларускую ідэю не распрацоўваў, як Пазняк. Прынамсі, да нас іхнія творы не дайшлі. Але можна б ще было знайти, напрыклад, гетьман ВКЛ князь Острозькі. Не, князь Острозькі гэта наш. Вы яго ўжо не маеце шансаў забраць. Ужо позна. Гэта ўжо мы святкуем 8 верасня як дзень вайсковай славы беларускай. Таму што падворшай Константін Астрожскі. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Гэта ўжо наше. Вы ўсё можете забыць. Але ў прынцыпе ВКЛ гэта добры нацыянальны міт. Він усе ж набагато менш відомий у масовій свідомості. Ну, у вас так, а у нас Острожський – гэта базовичок.
У нас нават ёсць свята да ягоных вайсковых перамогаў прызначанае, прысвечанае. Галоўным рупарам беларуска-нацыяналізма з'яўляецца пан Гена і БДК. Згодзін? Не згодзін. Дарэчы, як ставішся да ПКК? Ці ты сачыў за іхнім падзелам у свой час? Сачыў некаторы час, стаўлюся адмоўна, не ўспрымаю сур'ёзна. Лічу, што яны сябе замаралі ва ўсялякай карупцыйнай хуйні. І ўжо няма шансаў на аднаўленне рэпутацыі. Так, я би не сказав, що він займає так мало місця. Не Бандера, звісно, але до таких висот ніхто не доростає. У мене основна претензія до нього, що він соціаліст. Ну так, у адрозненні та від Бандери, безумовно. Ось, конечно, Бандера, ён пиздец, який капіталіст, рыночник, куди подеться. Хто у вас рыночник-то, у принципі-то, у гістарычным наратыве? У нас, калі паглядзець, у нас ёсць Роман Скірмунд, які быў, дарэчы, сенатарам у міжваеннай Польшчы. У нас ёсць апазіцыя БНФ, якая ўся была прарыначная. І да гэтай пары там пазняк кажа, што на пераходны перыяд трансфармацыі палітычнай у Беларусі трэба падаткі скасаваць усе. То бок, эканамічныя свабоды, яны з'яўляюцца часткай беларускага нацыянальнага дыскурсу. Але ёсць адчуванне, што украінцы, яны ў прынцыпе на гэтую тэму не задумваюцца. Скоріше на контрасті з гетьманом Скоропадським. Він рыночник, але проросіянський. Ну вось бачиш, у вас ёсць сур'ёзныя праблемы у гістарычным наратыве, менавіта што, каб знайсці там антырасейскую жылку, антырасейскае зерня, якое вам прыдалося б у сучасным канфлікце, у вайне, у тым ліку ідэалагічнай. І я лічу памылкова, вы дастаеце, блядь, трупы Бандеры і Шухевіча з гэтай нагоды. Лепей ўжо рэальна сказаць, паглядзіце, у нас, карацей, украінцы у шэрагах арміі краёвай ваявалі, вось, мы будзем іх шанаваць, а яны таксама змагаліся і з немцамі, і з саветамі, вось наш нацыянальны міт. Лепей ўжо так піздануць, чым усхваляць Бандеру. Беларусы, дарэчы, таксама ў арміі краёвай ваявалі. Давайте попиздим, я уже не буду ставить наступное видео. Нам засталося тут хвилинаў 8. Князі Острозькі з Волині. У вас є купа своїх білоруських князів та панів. Розумієш, у чим справа? На перыяд жыцця Астрожскага Украіна, яна не была асобная ад Беларусі. То бок Галицка-Волынскае княства было прыяднанае да ВКЛ яшчэ за часоў панавання Альгерда, і там і заставалася. Гэта ж, па-мойму, 1514 год, калі там была бітва пад Воршай, па-мойму, 8 верасня 1514. І у той перыяд да Люблінскай уніі землі Валыні яны належалі так-то да Вялікага княства Літоўскага. Вось, таму як бы, я разумею жаданне, як бы, чыста па факце нараджэння яго на сучасных украінскіх тэрыторыях прыпісаць да украінскага гістарычнага наратыву, але трэба разумець, што тэрыторыя Украіны на той час была проста пустыром, дзе людзей ніхуя не жыло.
То бок казаць аб тым, што князь Астрожскі ён рэалізаваўся ў рамках украінскага дзяржаўнага праекту, спорна, як мінімум. Таму што асноўны вырушняк ён адбываўся на Віленшчыне і іншых гістарычна беларускіх землях. А на Украіне тады перакаці поле просто бегала і ўсё. Да таго, як там казакі пачалі фармавацца. Магчыма, дарэчы, у гэтым і праблема, чаму украінцы мала кажуць пра вялікае княства літоўскае. У прынцыпе, у рамках кампрамісу мы маглі б з вами падзяліцца Астрожскім. Так, гэта як у палякаў асноўныя іхнія героі гістарычныя, гэта беларусы этнічныя, як там Адам Міцкевіч, як Юзеф Пілсудскі. То бок, людзі, якія чулі, з якім акцэнтам размаўляў Юзеф Пілсудскі, а ягоная запіс гаворкі літаральна засталася у сеціве, нават зараз можна яе знайсці і паслухаць. Вось любы чалавек, які чуў гэта, разумее, што ён этнічным палякам ніякім не быў. І, магчыма, польская мова была нават не першай ягонай мовай, не матчынай. І захаваліся нават сведчанні аб тым, што Пілсудскі даваў прамовы па-беларуску у Менску. Хаця я вось калі шукаў, я не знайшоў нейкіх канкрэтных дакументальных пацверджанняў ці запісаў гэтай прамовы. Таму гэта можна таксама аспрэчыць пры жаданні. Вось. Шмат, карацей, у іх ёсць герояў і пісьменнікаў, якіх мы лічым у сябе ў Беларусе беларусамі, а яны лічаць палякамі. Хаця не тое, каб яны моцна за іх змагаюцца, за іхняе паходжанне, таму што польскі гістарычны наратыў, чаму ён успрымаецца мною, тым ліку так прывабліва, чаму я так дэфую палякаў і Польшчу на сваіх стрымах, часамі нават насуперак беларускаму нацыянальнаму міту. Таму што польскі гістарычны праект, ён не этнанацыянальны, ён федэрацыйны. І быць палякам у шырокім сэнсе азначае быць проста жыхаром, быць грамадзянінам Рэчы Паспалітай. У незалежнасці ад таго, паходзіш ты з Беларусі, блядь, з кароны польскай ці з Украіны. Да пізды. Таму палякам ім асабліва не баліць за тое, каб змагацца там за польскую польскасць, апалячаную Адама Міцкевіча, Юзефа Пілсудскага і іншых. Так, справедливості ради ВКЛ, особливо у ранній період, це така федерація земель. Основна територія навколо Вільні та Трок, а решта територій землі з намісником князя і великою місцевою автономією. А гэта ты да чаго? Князькі апарат, ён жа існаваў так ці іначай. Больш за тое, свайго часу сядзібай аднаго з вялікіх князёў, калі ў нас у ВКЛ быў дыумвірат паміж Альгердам і Кейстутам. Альгерд, ён меў сядзібу ў Віцебску, і там зараз стаіць яму помнік, дарэчы. Я мабыць, забыў, мы глядзелі з вами відос з Віцебску. Нагадваю, дарэчы, пра існаванне банку Віцебску, вы можете на яго закідваць, каб мы глядзелі відосы пра Віцебск, таму што памятаем і Віцебск, памятаем і пра ягонае існаванне. Там я, па-мойму, забыў узгадаць пра наяўнасць помніка Альгерду, які там стаіць насупраць царквы ў Васкрасення. Таму у розныя часы розныя гарады ВКЛ рабіліся цэнтрам палітычных інтрыгаў і працэсаў наогул. Так, можна ўзгадаць пра колькасць беларускіх гарадоў, якім было нададзена
магдыбургскае права і параўнаць з колькасцю украінскіх гарадоў, мне здаецца, ну, я не правяраў, але неяк вось так па памяці, па-мойму, ўсё ж такі беларускіх гарадоў з магдыбургскім правам было больш, чым украінскіх. Ну, калі глядзець чыста на сучасныя палітычныя падзелы, а не на падзелы, якіх хутчэй за ўсё ў тыя часы яшчэ не існавала. Ну, до того, що до спадщини ВКЛ більш-менш легітимно можуть апелювати багато народів не в однаковій ступені, але тим не менш. Ну, апелюйте. Усё лепш за апеляцыю да Хмельніцкага і Бандеру. То бок я за такі нацыянальны міт. Праблема толькі ў тым, што далёка не ўся тэрыторыя сучаснай Украіны знаходзілася ў складзе Рэчы Паспалітай. Вось. То бок, як я, па-мойму, мы з правым кутом гэта абмяркоўвалі на нейкай з папярэдніх трансляцыяў, па-мойму, нават вось пазаўчора гэта было, што ў гісторыі Украіны не было ніводнага дзяржаўнага праекту, які пакрываў бы ўсе тэрыторыі сучаснай Украіны, сучаснай Рэспублікі Украіна. У адрозненні, скажам, ад Беларусі. Ну, акрамя Савецкага Саюзу. Праўда, у палякаў таксама ёсць такія праблемкі. З іншага боку, у палякаў ёсць дэф спецыяльны падрыхтаваны пра вось так званыя землі адзысканыя, пра вось гэтую заходнюю Польшчу, якая гістарычна не тое, каб уваходзіла ў склад Рэчы Паспалітай. У іх ёсць легенда аб тым, што яшчэ ў дадзяржаўны перыяд гэтыя землі былі заселеныя славянамі, і гэтыя славяне былі палякамі. Вось таму як бы гэта таксама гістарычна польскія тэрыторыі. Вось. Хаця адмаўляць праблемы палякаў, звязаныя з гэтым падзелам гістарычным, таксама нельга. Дастаткова паглядзець проста на геаграфічны расклад любых польскіх выбараў, каб стала ясна, што нешта тут не тое. Хтосьці тут не хоча быць палякам. Ну да ладно. Про політичну автономію земель є цікаво привілеїв землям, особливо білоруським землям, зокрема привілей Вітебській землі. І він стосується не тільки шляхти, але й міщан. Так я ведаю. Ну, магдыбургскае право гэта называецца. І не толькі магдыбургскае право. Так, ты правільна адзначыў, гэта яшчэ і аўтаномія земляў. У значнай ступені гэтая аўтаномія, яна забяспечвалася тым, што вялікаму князю было похуй на мясцовыя справы, і яны ўсе былі аддадзеныя на вырашэнне мясцовых элітаў, і не толькі элітаў. Хаця ў розныя гісторыі, ўсё плыву. У розныя перыяды гісторыі ВКЛ гэта выглядала па-рознаму, таму што шляхта сама па сабе, ну як інстытут і як саслоўе, яно з'явілася пазней. І ўсе гэтыя шляхецкія вольнасці таксама. Там трэба адрозніваць культуру шляхецкіх вольнасцяў ад культуры вольнасцяў там веча якога-небудзь, нягледзячы на тое, што нібыта гэтыя практыкі досыць падобныя. Ну, мне так падаецца, прынамсі, я не гісторык. Але павінна была існаваць нейкая прычына, па якой мясцовая эліта хацела шляхецкіх вольнасцяў і таму палянізавалася. Бо калі б у іх ужо былі гэтыя самыя шляхецкія вольнасці, то навошта паланізавацца-то? Калі ўжо было веча і іншыя такія інстытуты самакіравання, то бок шляхецкія вольнасці яны яшчэ вальнейшыя за тыя традыцыі палітычныя, якія былі характэрныя для рускіх земляў.
Але аналогічні привілеї київській та волинській землям вже стосуються тільки шляхти, бо, мабуть, вже прийшло Магдебурзьке право, було надато багато привілеїв волинським містам та Києву. Я лічу, що волинська земля і Київ – гэта Беларусь. Прабач. Ёсць такое меркаванне ў мяне. Я разумею, што гэта, блядь, прыйдзецца тады палезся прызнаць Беларусю, але я гатовы пайсці на гэта. Каб просто стварыць рэч паспалітую міжмор'е, у якую ўваходзіла б сучасная Польшча, крыўскія землі Беларусі і заходняя Украіна. Все, больш нам нічога не трэба. Не імхо основная прычына полонізацыі культуры. Не, імхо, блядь, шея боліць. Імхо основная прычына полонізацыі гэта палітычныя плюшкі. Шляхецкія. Ладно, давайте уже на сёння будем скончваць з вами. Ой, блядь. Побачымся ў панядзелак. Дзякую усім, хто быў сёння на стрыме. Дзякую усім, хто пісаў у чат. Не забывайте ставіць падабайкі. І ў тым ліку тыя, хто будуць глядзець трансляцыю ў запісе. Не забывайте подписываться на канал на Ютубе, на Твиче, на Кику, у Телеграме. Не забывайте подписываться на мой Patreon, які дае вам магчымасць долучыцца да прыватнага чату у Телеграме. Не забывайте подписываться, долучаться дакладней да серверу у Дискорде. Подписываться на мой X, на Инсту. Вось, і сачыце за анонсамі. У бліжэйшы час зладзім з вами Мазгінез новы. Вось, усім дзякуй і дабранач. Давайте.